Добрый дзень усім. Пераправяраю, што ўсё ў парадку. Мікрафон ёсць, гук ад гульні ёсць, мы ўсё на месцы. Так, вітаю. Вітаю, добрый дзень. Добрыя серады. У каго серада, калі вы глядзіце гэта ў запісы, любога вам добрага дня, які б не быў у вас. А мы працягваем далей Death Stranding 2. Пры гэтым сёння, у нас і ўчора было, і сёння мы хутчэй выконваем з большасці сваёй дадатковыя квесты. Зараз мы наганяем, што ў нас па падзеях увогуле у Мексіцы, то бок гэта проста дадатковыя квесты ўсё. Так, перад тым як паедзем, давайте глядзім хаця бы, якія, можа, квесты ў мастачкі возьмем. Так, наберемся квестаў, паляпшаем адносіны паміж рознымі месцамі і потым ужо пойдзем па сюжэце. Па сюжэце нам патрэбна будзе лезці ўгару. Я вось не ўпэўнены, можа быць нам... мне падаецца, дастаткова падрыхтаваны, каб гэта зрабіць, не такая вялікая праблема проста. Можа быць, варта заняцца чымсьці яшчэ. Так, гэта мне падаецца, амаль усё можам адсюль узяць. Давайте возьмем вось гэта і вернемся да яе назад, там што яе квест, які... машына проста амаль раздзяўбаная. Можа, мне варта зараз вось павазіць тое, што яна жадае, і потым машыну спусціць у гараж. Тут паблізу. Это ўсё мы забіраем. Я просто запихну гэта ўсё ў машыну. Цудоўна. Отправляемся. Я што заўважыў учора, это учора я толькі заўважыў, зараз не бачыў нешта, тое, што калі машына стаіць, проста стаіць і за ёй назіраць, можна пабачыць, як кропелькі вады трапляюць на машыну. У сэнсе, што яны не проста трапляюць, а тое, што яны б'юцца аб машыну. Вот гэта невялічкія ўсплескі такія. Мне падаецца, я не прыдумаў. Вітаю ўсіх, вітаначкі. Як у мяне першая вельмі важная бессэнсоўная нарада, так нам па сюжэце ісці. Вітаю. Паглядзім насамрэч. Я хацеў бы, можа быць, па сюжэце пайсці, але ў той жа момант я не ўпэўнены, карацей. Мне не хочацца расцягваць гэта ўсё ў часе, таму што і як бы час ад часу проста хочацца сюжэта, а час ад часу хочацца дадатковых квестаў парабіць. І я вось не ведаю, гэта настолькі па настрою, і пэўнай імпульсіўнасці па тыпу я паблізу, не паблізу. Яна новую ілюстрацыю дадала. Яна робіць такія паўхорарныя ілюстрацыі нейкія. Можа быць, гэта тизеры гэтага OD? Тое, што яна робіць. Таму што, вось малюнак, дзяўчынка скрозь у акно, валасы тырчаць. Яна такая, як паўхорарная, бачыце? Я не магу зараз наблізіць. Карацей, дзіўнавата. Я веду, дзе можна наблізіць. Вось тут павінна быць. Тое, што дасылаюць, яна павінна сюды трапляць. Не, гэта мае скриншоты. Можа, ўнізе. Да не, падаецца, не. Ладно. Дык вось, тое, што робім, я надзвычайна абсалютна па такому адчуванню. Вось. Я не тое, каб вельмі сістэматычна штосьці раблю. Якраз такі бессістэмна яно атрымліваецца прыемней. Можна проста адрамантаваць, так. Адрамантаваць машыну, калі ласка. Цудоўна. Паглядзім тут. Па-першае, у нас сюды ёсць невялічкі груз, а па-другое, можа быць, паедзем у абсерваторыю. У нас, можа быць, што-небудзь ёсць. Учора спрабавала... Вітаю, Бурбай. Спрабавала прадаць магільчыку Пайр як хорор. Ды які ж там хорор? Там, тыпу... Там паўцём... Не ведаю, нават па цёмным фэнтэзі яго складана назваць. Пайр, па сутнасці, як бы цёмная фэнтэзі, не гледзячы на візуальны стыль. Ось, таму што мір такі не вельмі, скажем так, шчаслівы зусім. Сусвет турма.
Вось, але як бы і глобальна ён же не хоррор. Што там хоррорнага? Як цёмнае фэнтэсі яшчэ можна прадаць, але прыйдзецца доўга тлумачыць. Я думаю, магільшчыку просто трэба было прадаваць просто візуальны стыль, мне падаецца. Мне падаецца, неблагі візуальны стыль, ну, у сэнсе, што візуальны стыль, які можна вось гэтым прадаць. Дарэчы, даволі цікава. Тут жа тэарэтычна я ж магу выйсці за межы мапы. Як далёка я магу зайсці. Я, дарэчы, я зараз зразумеў, я ні разу не спрабаваў выбрацца за межы мапы. Што у гэтым самым у другім дэстрэндінгу. Не, я ведаю, падаецца, калі ты спрабуеш выйсці, там просто паведамленнем па сутнасці кажуць. Бойкі жах, але адарвацца нельга, бо вельмі цікавы сюжэт. Ну і калі ты пра бойкі жах. Каб вы разумелі, для тых, хто не ведае, Pyre абсалютна цудоўная візуальная гульня з ачмурэннейшым саундтрэкам, ад стваральнікаў Hades 1 і 2. Гэта іх, па-мойму, другая альбо трэцяя гульня. Вось. У ёй усё цудоўна. Прапрацаваны сюжэт, персанажы, візуал, музыка, проста мастацтва, а не гульня. Ёсць адна вялікая праблема. У гульне сам працэс гульні, той момант, калі вы прям геймплей самы асноўны запускаеце, гэта крывы футбол. Такі вельмі дрэнны футбол. Ідзіце пагуляйце ў фіфу, калі ласка, каб супакоіць нервы, таму што, блін, я не ведаю. Гэта жах нейкі проста немагчыма. Хто робіць футбол, блін? У гульне, да яна па сутнасці РПГшка, ну, як бы, там нават і здольнасці ёсць, яно як канцэпт можа было бы і цікава, але гуляць дрэнна. Ну, тыпу, ён не адпаліраваны геймплей. Дрэнна зроблены футбол. А навошта я сюды еду? У мяне грузы ёсць нейкія. Я спадзяюся, у мяне грузы ёсць нейкія, а не я просто так еду. Ну, падаецца, просто так еду, ну, давайте уже скатаемся. Раз уже едем. Што яшчэ ад нас чакаць? Пашчасціла, дарэчы, біці няма тут паблізу. Мы заедзем туды, яшчэ падбярам дадатковых грузаў. І класы персаў яны ўсе розныя. Так, то бок у вас каманда, тыпу, у вас не... Ну, кожная адрозніваецца, свае здольнасці, нейкія перкі. Там, ну, па тыпу шмат усяго, толькі ўсё роўна, што б вы не рабілі, гэта футбол. Пры гэтым дрэнна зроблены. У ім няма патока нейкага, то бок футбол як? Ну, як бы, узяць тую ж фіфу. Я, блін, буду параўноўваць, як з добрым прыкладам футбола, я буду фіфу вам даваць, каб вы разумелі. Карацей, у фіфе, па сутнасці, у вас ёсць адчуванне патока, то бок ты пас даў, усе бегаюць, усе спрабуюць падставіцца, то бок вы, па сутнасці, можаце адзін аднаму перадаваць гэты мяч, і ў выніку у вас, як бы, актыўны геймплей, так? І так, па ідэі, павінен выглядаць футбол, таму што ўсе працуюць у камандзе і спрабуюць, як бы, данесці мяч да брамы чалавека. Дык вось, тут, як толькі вы пераключаецеся на іншага персанажа і ловіце гэты мяч умысны, там, фэнтэзі мяч, каб вы разумелі, то персонаж становіцца, ну, іншыя персонажы проста стаяць. То бок вам патрэбна... Вы кіруеце адначасова толькі адным персонажам і нішто не рухаецца, пакуль вы кіруеце адным персонажам. Абсалютна адсутнасць дынамікі, і там, па сутнасці, калі вы зразумееце геймплей, ён будзе вельмі простым. Ну, тыпу, вы ўжо калі вось паднавучыцеся, па сутнасці у вас будзе 1-2 любімых персанажа, якімі вы будзеце рабіць усё, і будзеце паўтараць адну і тую ж камбінацыю раз за разам. А што яшчэ горш, это спойлер вам таксама, што чым больш вы гуляеце за гэтага персанажа, тым хутчэй ён у вас знікне. Таму што яго сюжэтная лінія скончыцца, і ён, карацей, уляціць нахрен у космос. Ну, ладно, это там не ў космос, але вы ідэю зразумелі. Вы губляеце персонажа, які вам падабаецца, за якога падабаецца гуляць. Там ужо трэба ў дэталі сусвета лазіць і тлумачыць, чаму гэта добра нават. Для персонажа, але не для вас, як для гульца. Я калі да першага дабраўся такога, я дропнуў проста.
Ужо такі, яны не гатовыя яшчэ і скрозь гэта праходзіць. У вадаспад уверх. Ласось такі. Дык вось, ну, гэта ж... я не ведаю. Мне наколькі падабаецца візуальны стыль і музыка ў Pyre, мне, дарэчы, я бы сказаў, можа быць, Pyre самая лепшая іх музыка. Я не ведаю, я прям... Мне падабаецца музыка Транзістара, пры гэтым я далёка не прайшоў Транзістар. Вось. Без нейкай відавочнай праблемы з Транзістарам усё ў парадку. У Pyre у мяне ёсць праблемы. Але які ж цудоўныя трэкі ў Pyre, я вам просто перадаць не магу. Можете просто адчыніць саундтрэк Pyre і неважна, як вы ставіцеся да крывовага футбола, вы ачмурэеце просто на кепкі цудоўны саундтрэк. Увогуле, Supergiant Games можна просто саундтрэк выключаць сабе і просто слухаць. Вы кайфанеце 100%. Набраліся рознага груза тут просто ў руінах гэтых. Біці тут усё роўна ўжо чамусьці няма. Мне падаецца, у папярэдні раз яны з'яўляліся. Оп, нешта забралі. Вітаю, Мета Ігорій. Саундтрэк з Escarism падабаецца. Не, саундтрэк з Escarism таксама слухаю. Ну, зараз яшчэ асабіста вельмі тэматычна, калі ты ўключаеш яго, пакуль сядзіш перакладаеш. Вельмі наладжвае на правільны лад. Вот не перакладаеш. Мне складана назваць нашу працу зараз перакладам. Не, ну мы як бы пераклад працуем над перакладам, але асноўная частка ўсё ж такі... Так, мы правільныя словы, мы ў слоўнікі лезем, там ангельскую перакладаем. Машына, не падай, не падай. Давай, асцярожна. Але ўсё ж такі, гэта такі, быццам бы, выпраўленне дрэннага перакладчыка. Вось такое адчуванне. Ну, вось у чым наша асноўная праца. Вось. Не, ўсё ж такі перакладчыкі. Мы ўсё ж такі перакладам займаемся. Таму што гэта самае. Ёсць моманты, каб вы разумелі, на папярэднім тыдні новая штука. Гэта у Discaelisium ёсць цытаты таго, чаго ні ўвогуле не перакладзена на беларускую зусім. Гэта... деманалогія, карацей, 16 стагоддзя. Вось, не памятаю ад якога караля, таму што іх дзве як мінімум. Вось, ну, карацей, вось такое, каб вы разумелі, гэта старажытная ангельская сярэднявечная кніга пра дэманаў, з якой ідуць цытаты. На беларускай іх яе не існуе, на украінскай таксама прыходзіцца самастойна рабіць першую версію пераклада дэманалогіі там 16 стагоддзя. Я кажу, там яшчэ іх дзве, то бок, ну, існуе дзве, а нас чакаюць канкрэтнае. Вось такая жесть. Адзінае, што я набыла на гэтай распродажы саундтрэкі Supergiant. Як мне ідэя? Game Gothic 1, бот, 13 000 балаў, шанс перамогі 7%, 23 000 балаў да першага месца. Глядзі, гэта можна, але з гэтых самых, там... Вось, карацей, праблема ў тым, што гейм, ну, клічны гейм, і ён, калі запускае гэты самы... Ну, глядзі, гэта можна зрабіць. Гэта робіцца, гэта проста патрабуе больш, чым 30 хвілін, 30-40 хвілін, і мне патрэбны час, якога не той, каб ёсць. То бок не, гэта не... Па-мойму, тэхнічна я глядзеў, у мяне падаецца... Альбо, слухай, я, можа, прыдумваю, але я, па-мойму, глядзеў гэта, і я зразумеў, што я не магу проста так гэта зрабіць. Вось. Можа быць, там нейкая складанасць ёсць, пра якую я ўжо забыўся, таму што глядзеў я пару месяцаў назад. Альбо ўсё ў парадку, проста часу больш патрэбна і пакалупацца трохі. Падпішыся пад кожным словам рэлефа на конт Pyre. Наколькі мне падабаецца візуал, музыка і гісторыя, настолькі ж мне не спадабаўся футбол. Я б лепш ўжо чыстую візуальную навелу пагуляла. Так, я гатовы выкінуць адтуль проста гэты футбол. Няхай яны проста прыходзяць і абмяркоўваюць матч пасля гэтага.
Абсалютна цудоўная была бы шыкоўная гульня. Але вось гэтая халера з футболам, я прям не ведаю, мне настолькі балюча было. Э, па сутнасці ты такі, можна хутчэй, калі ласка, прапусціць гэты футбол і можна перайсці далей да персанажаў, паразмаўляць з імі, там паездзіць на машынам, ну іх там вазочак такі круты. Вось, караван іх едзе, адшмурэна проста. І музычка ў галаве усплывае настолькі файная, цудоўная. Мне складана зразумець на прыкладзе фіфы. Адзіны футбол, які я гуляў, Куніо Кунно, Некетсу Сокер Ліг. Я не ведаю, што за яно. Мне цікава. Дай-ка. Ты мяне зацікавіў. Я ўжо расказваў, у мяне быў адзін футбол на Сеге яшчэ. Гэта быў анімешны футбол. Вы чулі, карацей, я не памятаю, як называўся, па тыпу быў фільм такі пра абсурдны шаулінскія монахі гуляюць у футбол. Вось такое. Вы, можа... Но Некетсу Сокер Ліг. Ага. Окей, зразумеў. Ну, не тое, што я меў на ўвазе, ну, не тое, што я зараз буду вам расказваць, але, ну, нешта ёсць такое ў гэтым. Вось, і карацей, забыўся, як фільм называецца, але, карацей, шаулінскія монахі гуляюць у футбол. Так, і вось, карацей, вось гэта анімеха, гэта літаральна яно. Яны бяруць і, карацей, там, поўнасцю выносяць браму, там, напрыклад, калі суперудары вы атрымліваеце. Калі вы камбінацыю добра адыграеце, там, карацей, катсцэнка невялічкай праігрываецца. Вельмі, ну, яна, каб вы разумелі, гэта ўсё роўна Сега, і там, па сутнасці, было мінімальна зроблена, але калі у вас там два браты нейкі ў камандзе, гэтыя два браты-блізнюкі б'юць па мячу адначасова двума нагамі, то бок, як, ну, па тыпу, як люстэркам адлюстраваная, б'юць, то па тыпу суперудары, там, ён там згараецца, ляціць, карацей, у брамы, такі упората, смешна, мне падабалася вельмі. Вось, там нават сістэма захавання была, там быў сюжэт і сістэма захавання. Сюжэт я ні халера не памятаю, тому што там на ангельскім было, а я тады настолькі крута было бы мне там у 7 гадоў, просто занадта было бы зразумець, што яны кажуць. Але там былі коды захавання, і можна было вярнуцца ў сюжэце на любой матч, які вы ўжо прайшлі. Вам коды захавання рэгулярна паказваліся, таму вы маглі доўга гуляць у кампанію сюжэтную. Вельмі круто. Вось. Можа яшчэ молот ведьмара чытаеш? Не, яго не патрэбна. Як мінімум, пакуль ён у дыск Элізіум не ўсплываў. Калі ён усплыве, ну, ведьмарак, так. Калі ён усплыве, то прыйдзецца чытаць яго, ну, што рабіць. Але ж там цытаты, і гэта не тое, каб прям усю кнігу перакладаць. Гэта, тыпу, некалькі цытат, каб яны гучалі старажытна. Вось. Анахаранізм такі рабіць. Так, мне было вельмі цікава, як бы склалася гісторыя, калі бы па-іншаму вызваляць персонажаў, але праходзіць яшчэ раз нават я не рызыкнула. Ну, яна прям душная паэр. Трэба мод на паэр, які выкіне футбол. Цікава, ці ёсць такі? Хацелася б. Ім трэба было зрабіць эмулятор футбаліста пад кайфовую музычку. Па тыпу Supergiant, яны, па сутнасці, да гэтага самага, да Хейдес яны эксперыментавалі прям шмат. Яны эксперыментавалі, яны рабілі, па сутнасці, яны пазіцыянировали сябе як студыя, якая эксперыментуе з усім. Яны робяць максімальна якасны візуал, максімальна якасную музыку, файны сюжэт, пры гэтым далёка не асноўная частка. Яны сусветамі эксперыментавалі і геймплеем. І геймплей яны, кожная частка, гэта нешта унікальнае, тое, што вы нігдзе не пабачыце. Вось. Эксперыменты ўдалыя не зусім. Самая знакамітая гульня — гэта Хейдес, якая ў аснове сваёй нічога новага ў сусвет не прынесла. Вось. Мне падаецца, яны проста трошкі здзяўбаліся ад сваіх эксперыментаў, таму што, ну, штосьці не ўдалаваць як паэр, а штосьці плюс-мінус як транзістар. Але прадаецца за гэтага гульня горш. Можа быць, яны вырашылі, што давайте будзем рабіць усё націскі на візуалы рабіць, а вось з геймплеем мы нашы эксперыменты трошкі паўбавім. Просто будзем прапрацоўваць гэты час, патрачаны на прыдумванне новага геймплея, нейкага канцэптуальнага, мы патрацім на прапрацоўку існуючага. Вось такое. Шаолінь Сокер, так, фільм. Так, гэта ён. Я пра яго казаў. Вось, па сутнасці, там анімешны варыянт, гульня, анімешны варыянт шаолінскага футбола, але яна старая, і зараз вас гэтым не здзівіць, таму я нават вам не прапаную яе шукаць. Вось. Але калі знойдзеце, я не памятаю, як яна называлася, калі б я памятаў. На Сеге дакладна была. Вось.
До речі, а перша гульня Бастыён нагадує Хейдес? Ну, трошки. Трошки. Транзістор ад Шмурена. Я не ведаю, да рэчы, чаму я спыніўся. По-мойму, мне просто ў настрой не трапіла транзістор. То бок быў момант, калі я быў не гатовы меланхалічную гульню гуляць. Яна вельмі такая ў яе ёсць, такая вось, яна журбота ў ёй ёсць такая, вось, пэўная. І я гэта быў просто не ў настроі ўспрымаць. Мне падаецца, гэта адзінае, што мяне спыніла. Не заўсёды ты гатовы такіх гульні гуляць. Ну, не заўсёды у вас у жыцці такая сітуацыя, што вы гатовы гэта ўспрымаць, таму што, напрыклад, гэта самае. Death Stranding таксама у ім ёсць такое. Але час часу Death Stranding хаця б пераключаецца неяк тэматыкай. Пры гэтым транзістар па адчуваннях увесь пра насычаны гэтым. Я не паглядзеў квесты. Блін. Я машыны не жадаю ўжо назад іх. Давайте разгарнемся. Можа быць, проста пехам дойдзем, таму што машына ледзь стане. Давай, машинка, назад. Вельмі складаненько едется вверх. Давай. Трэба было паглядзець квесты у гэтым месцы і толькі потым ехаць. Можа быць, мы можам нешта забраць і прывезці ім. Таму што амаль усё па пяцёрцы тут на гэтай лакацыі. Так, пагляджу. Дарэчы, мне тут на іншым стриме сказалі, што Voices of the Void, якую я прасоўваю, там, здаецца, расейцы распрацоўшчыкі. Калі я апошні раз глядзеў, яна не была адзначана як расійская гульня. Вось. Таму я нават табе сказаць нічога не магу. Вось. Я карыстаюся гэтым самым. Ёсць куратар украінскі у стыме, які падказвае, які гульні на расійскай. То бок, расійскія гульні, і вы можете, калі адчыняеце гульню ў стыме, вы заўсёды бачыце зніжу подпіс па тыпу, што ад куратара ці з'яўляецца. Але гэта людзі робяць, і часта часу некаторыя распрацоўшчыкі пад пытаннем. Тыпу, мне было бы файна ведаць, што чаму канкрэтна гэтая гульня адзначана як расійская, таму што некаторыя я сам, я кожны раз, калі гэта бачу, і калі я зацікаўлены ў гульне, я іду пераправяраць. Ці праўда, ці не. Ось. І пераправерыўшы, толькі тады я супакойваюся. Але некаторыя гульні я ніякіх пацверджанняў гэтаму не знайшоў. Я не ведаю, што канкрэтна, дзе яны адкапалі якую інфармацыю. Мне хацелася б гэта ведаць, конечно. Так, дастаўка у Віла Лібрэ. Вельмі шмат вагі, можа, машына моя не пацягне. Давайте возьмем тое, што не... тое, што ўлезе. Гэтую дадатковую я пакуль браць не буду на Віла Лібрэ, таму што я не ўпэўнены, што я проста адолею яе умясціць у машыну. Я нават гэта не ўпэўнены, што ўмешу. Можна нешта іншае перакінуць. Давай так, я яшчэ раз пераправеру, таму што, мала ли людзі кажуць, людзі розныя кажуць, так? Я яшчэ раз сам пераправеру, і мы з табой гэта абмяркуем. Добра? Метэйгорый. Я паспрабую упэўніцца. Так, не адваліся. Машына. Ён так коціцца хутка ўніз. Так. А мне наадварот якраз трапіла і прабіла, так, выбачце, я адстаю. Прабіла гульнявы ступар. Яно можа быць, то бок просто настрой самой транзістары. Ён такі, журботны, я не ведаю. Ён трошкі мяне... Я запомніў яе як гульню, якую я не гатовы быў эмацыйна гуляць у гэты момант. Просто не тое. Просто не тое. Не таму, што ў гульні якія праблемы. Цікавы канцэпт з такім павольным, не актыўнай паўзай, а па сутнасці проста запавольваннем часу. Вось такое, нармальна, добра ўспрымаю. Вось, паўпакрокавы рэжым, які па сутнасці таксама не зусім пакрокавы рэжым.
Там груз для лабараторыі, але я вось не ведаю нават. Давайте пад'едзем яшчэ раз да лабараторыі і адвязем яго, таму што мне зараз нічога больш няма. Оп. А, ну там яшчэ ёсць. Давайте, ладно, для лабараторыі пазбіраем паблізу грузы. Пакатаюся. Так, зараз мне трэба трошки уважліва паездзіць. Таму, вы бачыце, я не чытаю чатку, то я там па чатцы адстаў вельмі моцна, калі што. Я памятаю, на першы PS у мяне была гульня Jurassic Park. І таксама былі коды захавання на 16 сімвалаў. Пачынаеш гульню за маленькага компсогната, але калі прайсці яго лінію, то потым закрываліся іншыя лініі тыпу за раптара, чалавека, ці-рекса і так далей. І так далее. Дык вось мы з сястрой садзіліся ўдваіх з шыткам і просто пераборам шукалі іншыя рэжымы. Я разумею, окей. Гэтае самае. Jurassic Park, іх было, у мяне было нават пару на гэтым самым, на Сеге. Я памятаю, што адзін быў такі больш стары і быў больш новы. І больш новы, ён нейкае прям сумяшчэнне, там, по-моему, адзінае, што я добра зараз узгадываю, што ў пэўны момант, калі ты ўзровень праходзіш, ты выбіраешся на агульную мапу, і вы на машыне катаецеся, і там камера па тыпу зверху такая, і машынку, ну, машынка добра прамаляваная, прям мяне вельмі здзівіла графіка тады на Сеге, таму што, па сутнасці, там вам такая вось прям прыгоженькая, асцярожненька прамаляваная машынка, ўсё блішчыць, яна катаецца па парку. Вельмі круто было зроблена. Гэта вось адзіны ўспамін, які ў мяне з адной з іх застаўся, але я ведаю, што была яшчэ... Вось у ёй быў іншы геймплей, і яшчэ адна ў мяне паркерскага перыяда была. Вось, на жаль, ні халеры пра іх не памятаю. На кулі можна ж паглядзець, а гэтай гульні няма ў стыме. Пра якую гульню гаворка? Гэта пра Voice of the Void, так? А што за кулі? Я не ведаю. Мне прям нічога не кажа гэта назва. Mountain Blade 2 Bannerlord атрымлівае 500. Дзякуй, вялікі РВДак. І на Dawn Starf, як звычайна, яшчэ наверх. Блін, чат, я так ад вас адстаю зараз. Так. Сеў перакладаць, праз 30 хвілін сядзіш, глядзіш відэа пра асаблівасці вырабніцтва сярэднявечных жаночых галаўных убораў. Ну так, ну ў залежнасці ад пераклада. Ось. У Disco Elysium сваіх нюансаў хапае, блін, шчыра вам скажу, ні халеры сабе трэба замарочвацца месцамі. Абсалютна, гэта, тыпу, ты не можаш проста перакласці фразу. Гэта не працуе, таму што персанаж можа спасылацца на фразу ў іншым месцы, там, праз 5 гадзін геймплея. Вось, і каб вы проста разумелі вайб гульні, то трэба, каб гэта ўсё разам перасякалася. І ў нас на цывілізацыю 3 яшчэ крыху дадалося, да? Дзякуй вялікі. Так. Дай сюда можности далей. Ладно, удачи тебе, РВДак. Так, читаю. Мне падаецца, я вас нормально нагнал. Так, я вас нагнал. Коды захавання нагадалі мне яшчэ одну гульню, якую. Ну, хоть бы хапила, а? Не, блин, трошки не хапае на пятерку. Хотелось бы позакрывать уже Мексику, полностью забыть про ЕГЭ. Ну, цікаво, на платіну патрэбна усі пятерочки разогнать? Ці не? Я просто звычайна, ведаеце, як раблю? Калі мяне цікавіць платіна, то я звычайна праходжу гульню, я ўсе як праходжу. Ну і раблю па максимуму тое, што мне цікава, калі мне ўжо цікава. І потым ужо іду рабіць нешта гэткае. Так, давайте. І потым ужо раблю тое, што гульня такая, о, ну вось карацей, там 100 раз падскок не ў дзіўным месцы. Ну вось такое, усе гэтыя дадатковыя для плаціны. Толькі потым іх раблю, калі ўжо дакладна не зрабіў. Бывае такое, што пару разоў нават ужо гульню прайду і потым толькі раблю плаціну. Калі вельмі хочацца, я не ўпэўнены, што я жадаю рабіць Death Stranding плаціну. Я на першый Death Stranding не рабіў. Ось, таму што там месцамі... Ну, я нават, па-моему, не глядзеў. Мне не было жадання ў гэту гульню, тыпу, прям... Ось, ну, некаторыя прям... О, я жадаю, мне там крыху засталося.
Я такі, о, ні, я в своє задовольнення просто гуню запускаю, сяджу і катаюся там, наприклад, грузи розвожу. Просто помедитувати увечері. Ось прикладно по такій логіці. Яшчэ даследавальная лабараторыя. Можа быць, варта і гэтай грузы сабраць. Там для мастачкі ёсць нейкі груз. Зноў да мастачкі даедзем. Так, груз ёсць. Гэта ёсць. Ідзеце тут для мастачкі. Вось там. Калі ласка. Оп. І наколькі леанотная штука, па сутнасці, я просто гринджу. Вось мне гэта не вельмі падабаецца. Мне няма адчування зараз даставы, я просто бяру, ды і катаюся і выконваю, ну, тыпу, пад'ехаў, яно само забралося, і вельмі проста, занадта проста. Просто 30 дайсаў скажу якую, добра. Это недалёка. 130 дайсаў гэта не тоненька праблема. А яшчэ на фандам вікі самого распрацоўшчыка пра яго можна прачытаць наступнае. His real name was originally thought to be Argemia Armuntella, as this is the name of he used in his ВК і Фейсбуке. Аднак на дыскордным канале сказано, што яго першае імя Максім, якое перакладаецца як Максім. Ну, гэта пакуль яшчэ не паказнік, што ён расеец, скажу шчыра. Але ВК, ну, от по типу, наявність ВК для мяне вельмі такі чырвоны сцяг. Просто наявність ВК, я такі, ну, я не ведаю. Я малю адразу такі, просто сам факт наявності. О, блин, бачите, я чат читав, я зараз амаль переїхав. Не читайте чат, альбо пишите повідомлення, поки ви виводите машину. Я зараз амаль чоловіка не переїхав, тому що читаю чат. У ДС легкая платина или душноватая? Ну, вось я не такое. Ну, гэта самое, взять God of War, любые, там, перші, другі. До речі, я не пам'ятаю. Так, у другими так само платину взяв. Там нешта не тое, каб надзвычайнае. Там, па сутнасці, тое, што... Там геймплей, які мне падабаецца рабіць, я яго просто раблю. І калі я яго зрабіў, то я малайчынка. То мне там дабіць яшчэ мелкія штукі, трохі пападарожнічаць і ўсё. То, па сутнасці, я сам сабе гэтую платіну здабыў, просто яшчэ дабіць крышачку, скажем так. Яшчэ гадзінкі 2-3 геймплея, і я дабіў сабе сваю платіну. Не складана ў сэнсе таго, што мне падабалася тое, што я рабіў, мне было цікава. Так, сайт, дзе збіраюцца украінізатары для гульні, там, калі гульня не мае сувязі з Расіяй, гэта таксама пазначаюць. Але дакладнасць там, як па мне, меншая, чым у майго куратара ў стыме. Зразумеў. Так. Пароль ад ВК недзе ў 15-му годзе. Я, падаецца... Ну, я не забыў пароль ад яго, але я выдаліў дзесьці, можа, гадоў 4-5 назад. Я не памятаю. Я ў нейкі пэўны момант выдаліў. Не памятаю, які момант. Просто выдаліў. Таму што ён сядзеў у мяне без нічога пасля яшчэ, можа, 11-го года, 12-го года. Вось. Я нічога там не глядзеў, я нікому не пісаў, у мяне нічога... Абсалютна бескарысная для мяне сасетка была. Вось. Яна вось у гэтым паўмёртвым стане як бы знаходзілася, але ў пэўны момант я вырашыў выдаліць уже нахрен, таму што задзел бло. Вось. А той, хто актыўна карыстаецца ёй, тыпу, пасля 22-го года, ну, як бы, ладно, пытанняў да чалавека яшчэ ёсць у мяне, вось. Але калі ты афіцыйныя сабе соседкі гэта ладзіш, ну, я не ведаю, гэта прям вельмі падазрона. Так, пачакайце, у мяне кот улез. Я зараз з-за таго, што на чаце сканцэнтраваўся і на каце, я поўнасцю прапусціў, што яна казала.
Магчыма, нешта вельмі цікавае. У яе рэальна, у яе ж як такія невялічкія хорары. 100% з ОД звязана, не? А, я ж магу... Пачакайце-ка, я ж магу вырашыць гэта наступным. Захапаць... захапіць... захаваць папярэдні геймплей 5 хвілін. Давайте паглядзім. Ой, не тое. Я магу пераматаць на момант з мастачкай. О, давайте паглядзім. Я магу раскрыць гэта побольш, не? Пра што яна там казала? Hey there. I appreciate the late night visit. Let me just review order details. У меня там камера полезла. Зноў жа мне ўвага была. Я ў левую галаву, а ў правую галаву і карацей... Thank you. You've done so much for me. Helped me make such progress in my work. Maybe I can return the favor with this? Яшчэ дадатковыя колеры. You can use more of my materials if you like. It's okay. I want you to. Вось зараз яна нешта пачынала казаць пасля таго, як я прыняў увесь самы заказ. Hey, I've shared some color data I think will suit you. Got a feeling it'll be right up your alley. Ever since you started coming around, I sometimes find myself thinking back to when I first expressed myself through art. I feel like I've recaptured that passion while still retaining the maturity that's come with getting older. Anyway, my latest piece should be ready to share very soon. I'll post about it on the SSS. Keep an eye out, okay? Не тое, каб штосьці суперважнае, яна проста кажа, што мы вельмі дапамаглі ёй працы. Вось, яна хутка падзеліцца з намі новым малюнкам. Вось гэта трошкі крыповенькі такія несупакойваючыя малюнкі. Так. Прям над гэтымі самымі над портерамі праляцелі. Амаль не напужалі іх. Там чуйна было, як яны паскакалі ва ўсе бакі ад мяне. Я не хацела зрабіць плаціну ў нерэпліканце, але там адна з ачывак за ап зброі, і для некаторых з іх патрэбен айтем, які дропаецца выпадковым чынам ледзь не ў адным месцы і да пэўнага моманту, таму што потым гэта месца знікае па сюжэце. Я здалася спрабаваць на роль гэты айтем. О, у рэпліканце, мне падаецца, такога шмат. Ну, рэплікант прям жорсткі у гэтым сэнсе. Там нават... Блін, у рэплікантаў мне прям адчуванне старой ММОшкі. О, малюнак. Угу. Не, гэта хутчэй за ўсё не ОД. Хутчэй за ўсё не ОД, але цікава. Што я? Дзе я скончыў? А, дык вось, у рэплікантаў у мяне вайбы ММОшкі толькі для аднаго чалавека. Але выключна таму, што табе патрэбна, ну, прям грындзіць некаторыя рэчы. Нават квеставы прадмет табе патрэбна грындзіць. Ну, гэта прям трошкі жорстка. Вось, я зараз трохі... У мяне ёсць рэплікант, не рэплікант, але я яго не прайшоў. Ён даволі павольны, і у мяне там былі праблемы з ім. Ну, як бы не геймплейныя, і нават не тэхнічныя, карацей. Я памятаю, што... По-моему, мне прыйшлося набыць яго 2 разы, альбо я яго набыў, зараз не магу гуляць. У мяне проста згубіўся адзін аккаунт. Гэты самы, PS-овскі. Вось, нават гэта... Ну, гэта мой другі аккаунт атрымліваецца.
І якби реплікант, по-моєму, якраз таки був на попередньому аккаунті. Каб нормально погуляти у його, мені потрібно його перенабувати. А грошей зараз шкода трошки. Не то, як хапає на це все. Так, давайте-ка. Мне до боки бы заехать, як і зліва, по-моєму, прям зліва одразу. Так, ось тут просто мосток поїдемо. Хтось це цудовно мост поставив. О, хто б гэта мог бути? Цудовно мост поставив. Так. Что, я ж тискаю. Гуля, не перерывай меня. Мало самому кошмаров. Ну. Зараз як його примусять усіх тих месенджерів Макс використовувати і забудуть про ВК? Я навіть не веду, про що ти кажеш. Про який месенджер? Гриндить квестовий предмет. Ну там не тільки прям гриндить, але вам по сутності вам потрібен квестовий предмет, і ви такі, ну зараз ось гэтых 10 кабанов мы будем на гэтай локації, будем забивать і забивать. Калі не пашчасці, то прийдеться довго робити. Калі пашчасці, то в принципі вельми хутенько робиться ўсё. Ось. Это, ну, реплікант, він по сутності як старая гульня, і у яго ёсць тут гэты вайб. Прям вельми старой гульні. Я люблю набивать гульні па некалькі разоў. Не фанат, насамрэч. Але час з часу приходится. Я просто набываю их частей. Я больше набываю гульні, чим пірачу. Вельми редко пірачу гульні. Мне реплікант спадабаўся, таму што мне падабаюцца гэтыя своеасаблівыя сюжэты Тару, але грынд гэта так. Ну, карацей, я згодны, мне як бы падабаецца сюжэт. Тое, што я бачыў за той момант, што я нагуляў, мне візуал падабаецца, мне падабаецца гэты скок у часе, які пачатковы, прям кайфова. Мне вельмі цікава далей сюжэт было бы праходзіць. Просто я кажу, я прырваўся. То бок ён у мяне дзесьці ёсць. Можа быць, нават я магу яго гуляць. Можа быць, ён нават у мяне ў стыме ёсць зараз. Ось, я ў стыме яго перанабываў, падаецца. Ось. Але для таго, каб прасунуцца далей, мне патрэбна прайсці тое, што я ўжо прайшоў, а я нагуляў дзесьці, можа, 4-5 гадзін. Вось, мне патрэбна гэта 4-5 гадзін зноў прайсці і толькі тады савацца наперад. А я як узгадаю, што мне патрэбна бегаць нават у першай лакацыі, там, за нейкімі штукамі, і мне на другі раз... У першы раз нешта не пашчасціла, я доўга калупаўся з імі. Другі раз мне паўтараць не вельмі хочацца, але хочацца як бы пагуляць. Ну і карацей, я вось закрасла ў гэтым моманце, што калі б я з першага раза адразу бы у мяне ўсё атрымалася, мне не патрэбна было перапраходзіць тыя моманты, які ўжо праходзіў, то мне падаецца лягчэй бы пайшло. Так, давайте на Вілла Лібрэ паедзем. Мне падаецца, лагер усё яшчэ пусты, так? Я ж учора яго чысціў, ён не павінен быў так хутка запоўніцца. Я спадзяюся. Ну, калі што, я праз веры гэта праеду. Павінна быць нармальна. А хто 3 разы набываў готику? Дык, глядзіце, я трэці раз яе набыў па зніжцы, зараз вялікая, ну, можа, ўжо скончылася, вялікая зніжка на готику, і я 2 разы рэфанднуў яе. То бок я набыў готику у GOG, яна не ідзе. Я калупаюся, у мяне нічога не атрымліваецца, я рэфанджу гогаўскую версію, нават, ну, не адразу рэфандам заняўся, а іду ў Steam, набываю ў Steam. Гляджу, што ў Steam. І гэта самае, ў Steam у мне таксама не атрымліваецца, а людзі кажуць, што ў Steam працуючая версія, ўсё стабільна. Я такі, ну халера, блин, калупаюся, усталёўваю моды там, вось гэта ўсё. Атрымліваецца пралезці трошкі далей, чым у Гоге. То бок я нават зайшоў у галоўнае меню і трапіў у... Ну, націснуў кнопку «Запусціць» новую гульню, і яна адразу адвалілася. Вось такі, ну, блин, не атрымалася, ладно. Мы там размаўляем, і я рэфанджу літаральна вось гульню, адпраўляю нахрен готику першую. Вось. Пасля гэтага ўжо. Не так даўно у Гоге дадана была готика першая на захоўванне. І я такі,
Ну, мне гэтыя рэфанднутныя грошы, яны на Гогі і засталіся. Дайце-ка я, карацей, за... яшчэ па зніжцы, там, 70-75%. Давайте-ка я набуду. За, там, 20 злотых атрымалася. Ой, давайте-ка я набуду яе. Я набываю, і яна цудоўна працуе, мне нічога не спатрэбілася. Працуе, захоп адзінае працуе толькі праз увесь экран, але гэта невялікая праблема. Портары. Ужо пралайканыя портары. Мясцовыя. Вось, таму, як бы, і ўжо ёсць першая гоціка, і, калі што, можна і пагуляць будзе. Так што, усё нармальна з ёй. Ой, блин, божук, ну нагадалі зараз тым самым з грашыма. Я, карацей, за свае памылкі згубіў $40 просто ўчора. Просто, па сутнасці, я спаліў $40. Можна сказаць так. Узровень таго, што я бы просто ўзяў бы $40 і просто падпаліў бы іх і спаліў. Вось прыкладна такое. Яны просто зніклі. Просто ў ноль. Так шкада, блин, я не ведаю, я просто хаджу учора з вечара сумны. Халера. Тупо косяк мой. Абсолютно. Там абсурдная штука атрымалась. Абсолютно мой косяк. І просто нікуди яны вышлі. Гэта не я, типу, набыў нейкую бескарысную рэч, якая ніколі мне не спатрэбіцца. А яны просто зніклі. Куды перавёў грошы не з таго рахунка, не на той рахунак сабе. Мне за кватэру патрэбна было плаціць, і, карацей, грошы, частку грошай я перавёў з аднаго рахунка на іншы, а там канвертацыя валют. І я не ў той бок перавёў. І мне патрэбна было назад пераводзіць. І ў выніку згублена была частка грошай. Гэта прыкладна $40 летела просто так. Просто неуважліва. Ну, стомлены, неуважліва ўвечары глядзеў. І вось такую памылку зрабіў. Так шкада, блин, я прям не могу. Так, мы ёй доставили. Ну, так, блин, минус $40 просто так. Это вам не гэта. Так, нам сюды достава. Ёсць. Так, а ёсць яшчэ што-небудзь? Можа, у яе Вілла Лібрэ. Блин, слухайте, тут кожны амаль 5-й ўзровень, і яны не дабіваюцца ўсё ніяк. Металла, кераміка. Не-не-не, можна конкретно Вілла Лібрэ мне цікавіць? Блин, прости, уже можа падысці і паразмаўляць. Набыў гісторыю. Ну, блин, так... Можна не трэба, а, Кайло? Мне не падабаецца. Так, гэта есть дастава ў цэнтр гэты. Вярнуць груз сюды. Небяспечны груз туды і вярнуць. Ад бандыцкіх рэсурсаў розных. Гэта таксама. Гэта таксама. Блин, а яе шмат куды можна даставіць. Да, а я не ўпэўнены, што гэта ўсё ўлезе мне ў машыну. Прям сумняваюся. Блин, мне падаецца, ні халеры гэта не ўлезе ўсё. А не, так вы выглядзіце нармальна, памясцілася ў машыну. Пайшлі па сюжэце. Пойдзем сёння. Я хацелася, потому что, глядзіце, якая моя праблема. Я нават думаў, маё разважанне учора. Я такі, блин, хацелася б у дэстрэнінгу вам просто вось гэтыя мае бакатушкі нахрен як бы не патрэбныя. З нашага боку, ну, з аднаго боку мы яшчэ і добра сядзім, ну, трэндзім, нармальна ўсё. О, слухайте, гэта мой масток? Здаецца, гэта мой масток. А, не, гэта масток іншага чалавека. Але файны ж масток, давайте падрамантуем. Ён амаль просто разваліўся. Давайте драмантуем, а то шо у чалавека разваливается. 2000 хералия, без проблемаў. На 5-ю зорку толькі голограмму даюць. Ну, ладно, может быть.
Все, вось чалавеку тут адрамантавалі яго. Давайте ўжо развязем тое, што ёсць. Новых грузаў не бяром, нават калі ёсць, мы просто портэрам іх аддадзім. Вы зараз гэты заезд зробім поўнасцю. Там яшчэ прыйдзецца трошкі з бандытамі паваяваць. Але зусім крыху. Ось я тут магу просто праехаць. Апошні заезд, карацей. Што робім? Мы праязджаем наперад, тут забіраем груз адзін для Віла Лібрэ. Вось. Едем у размеркавальны цэнтр, там здаем просто груз. Так, здесь тут поблізу ёсць. Вось яна тэрыторыя гэтая. А масток туды ёсць? Дзе-небудзь. Які-небудзь. Блин, тут вода разлілася яшчэ. Не вельмі зручна будзе. Мне просто праз ваду. Можа быць, па рацэ самой паехаць. Па нізу. На Broken Age 2500 адпраўляецца. Дзякую вялікі. Game Broken Age. Ну, я ж не магу дадаць так імгненна. Ну, я ж... Я памятаю, што была нейкая складанасць. Не памятаю чым. Просто таму, што мне патрэбна было пасядзець даўжэй. Альбо, ну, типу, не 20-30 хвілін над ботам. Альбо была нейкая тэхнічная складанасць. Таму што, па-мойму, калі вы, ну, па тыпу каманду ў чат кідаеце, апошнюю частку прыйдзецца альбо мне разбіраць, альбо яна нармальна не разбіраецца. Ну, карацей, нешта там свае нюансы ўзнікаюць. Вось он падаецца груз для Віла Лібрэ. Можешь, калі ласка, дацягнуцца туды? О! Малайчына, ты паглядзіце. Вы паглядзіце на гэтую машынку, якая ўсё па сутнасці робіць за мяне, мне нават не патрэбна нічога рабіць больш. Давайте аб'едзем гэтых мелкіх. А ёмаю, колькі іх. Сабралося вакол груза. Просто аднаго такога пераедзеш, і ўсё, яны ўсе раззлуюцца. Упс. Машинка? Машинка? Да ё-моё. Назад? Ось, назад нормально. Ага, гэта ўсё. Добра. Тады... Далей... Здесь тут нормально на машине-то съехать. Заедем у центр раздаточный центр гэта. Я просто не ожидаю пошкодить груз яшчэ. У меня там частка груза ён на крохкі. В машине, конечно, он будет трамацца лепей, але ўсё ж таки халера яго ведаю. Вы бачыце, не читаю зараз чатку, прям не читаю. Я так само Віла Лібрэ. Ё-моё. Давай. Подбирай. Ну? Ты сёння не працуеш, так? Обед? А, хутчэй за ўсё, блин, запомнился просто грузовик. Просто не ожидая забирацца. Вітаюся на месцы. Каменчики збираем. Ну так, трэба ж кормить сябе. Неяк. Так, ну эту базу мы уже чистили. Давайте вось там на раздаточный центр. Подъедем до бандытаў. У бандытаў забяром яшчэ нейкі груз там ёсць. Мне раздаточный центр зараз па сутнасці патрэбна просто каб частку груза гэтага выгрузіць, то мне класці няма куды. Спадзяюся, што дастаткова шмат я выгружу. А што за хоббит? А что за хоббит? Я пропустил нечто?
Мне майго хобіта. А, ўсё, я зразумеў, я прачытаў толькі вышэй. Ну, я выбачаюся. З-за таго, што я там калупаўся, я прапусціў трошкі чатку. Гэта мы пра бота размаўлялі, так. Мне майго хобіта прынеслі, не такі ён і маленькі, але таксама ў шафе сказалі, што толькі некалькі экземпляраў яны ўсе заказаныя. Гэта самы хобіт, ён жа 100 сторонак. 110 тыпу такога. Ну, калі не вельмі вялікім, нават сярэднім такім шрыфтам. Ну, то бок яго можна упіхнуць у нармальную такую кнігу. Просто ўсё ж такі гэта не такая прям вялікая штука. Пробовали мы с человека стыком груз скрасти? Было, по-моему. Не портера, конечно, але с портера я не ожидаю, яны мне дизлайки поставить. Нахрен их. Неудячная увогуле. Я за игру забираю, как бы меньше возить было, а тут яны яшчэ дизлайки буду ставить. Но я упэўнены, что яны дизлайки поставить, а насамрэч не спрабаваў. На The Lost Vikings. О, Vikings поехали. 1000, дякую вялікі. Забирайте апошнія дайсы. Дякую вялікі. The Lost Vikings ачмурэнная гульня просто. Мне так падабалася на гэтым самым на Сеге, я прям... Я прайшоў яе некалькі разоў прям. Вядома, што я пазлаў усіх гэтых не памятаю, але яна вельмі кайфовая. Хто не ведае, The Lost Vikings гэта па сутнасці пазл гульня, у якой вы гуляеце за 3 вікінгаў, якіх скралі іншапланетяне. Жылі сабе такі ў Скандынавіі 3 вікінга. Іх зацягвае ў іншапланетную талерку. Вось, і яны ў гэтай талерцы спрабуюць выбрацца і вярнуцца дадому. Увесь квест па гэтай па сутнасці вяртання дадому. О, 5 зорачак. Ну, вось, зразумеў, галаграмкі. Мексиканскі крыптабіот, гэта нашывачка у нас ёсць. Ну, аказала толькі галаграмкі. Яшчэ нашывачка ёсць. 5 зорачка. Першы наш на 5 зорак падаецца. Вось. І... Як ён? Як жа ж ён? Што я пра вікінгаў казаў? Дык вось, і 3 браты вікінга, кожны з іх мае свае здольнасці, пры гэтым іх мінімальныя па тыпу магчымасці. Адзін можа трымаць шчыт і ставіць яго, другі можа скакаць і страляць, па-мойму. А, не, проста скакаць. І трэці можа страляць з лука. Усё. Але вам прыходзіцца камбінаваць іх хітра, каб праходзіць узроўні, інакш у вас нічога не атрымаецца. Калі нічога не вядома пра Death Stranding, то складана хутка патлумачыць. Вось, прям складана. Тым больш, што мы зараз робім дадатковыя квесты, абсалютна неабавязковыя. Як бы я просто падвышаю адносіны з персанажамі. Вось, ну, персанажамі з лакацыямі. Абсалютна апцыянальная рэч. Але агулам мы гуляем за дастаўшчыка, які ў постапакаліпсісе, нават у апакаліптычным сусвеце намагаецца, ну, як бы, дапамагаць людзям, просто займаецца дастаўкамі, але і это просто такая ў яго праца. Пры гэтым вакол яго круціцца ўвесь сюжэт, таму што яму не пашчасціла быць яшчэ не самым звычайным чалавекам, калі коротка. Сам груз, мы просто, гэта рэальна груз, які кінулі іншыя дастаўшчыкі. Мы падбіраем гэты груз зараз, альбо дастаўляем паміж месцамі, вяртаем груз, напрыклад, дапамагаем іншым. Вось прыкладна так. А наконт груза, куды мы зараз едзем, мы паедзем у лагер бандытаў і забяром груз адтуль. Стэлсіць ужо не будзем. Я не жадаю гэта расцягваць у часе. Я просто пагляджу праз вежу, адзначу ворагаў усіх. Калі гэта ўвогуле падыходзіць пад сітуацыю. Колькі іх там можа быць? Там усяго 4 іх? Дык гэта ж ні аб чым. Альбо адсюль не дацягваецца просто на іншы бераг. Ну, давайте зброю падбяру трошкі з таго, што там ёсць. І там літаральна на зямлі валяецца. Пайду просто пастраляю. Драбіны не возьмем? Не. Драбін, дарэчы, ёсць з сабой. Мне падаецца, просто не дацягнуўся зараз, як ён, ну, сканер гэта.
А праедзе ў мяне тут машына ўвогуле? Тут закінуты гэты пункт. Так. Пролезе? Не пролезе. Калі што, просто ногами пойдем. У нас, по-моему, вазочек быў, калі што груз заберем і так. А, на машине ж ёсць гэты самы кулямёт прям. Это ж боевая машина-то. Мы зараз повыносим их усіх. Агулам мы жывем у свеце, дзе людзі гуляюцца са смерцю, выкарыстоўваюць яе ў індустрыяльным маштабе. А наадварот, са смерцю, ну, блин, яно просто, любые размовы пра Death Stranding, яны пачынаюцца з таго, што па тыпу, ну, тут усё складана, і мы, як толькі закранаем любую тэму, мы адразу ускладняецца ўсё, прям ускладняецца. Давайте поедем просто на начало. Не пашчасціла яму, мы за ім прыехалі. Альбо, ладно, давайте. Трошки постраляем. Где там у меня? А, у меня есть болы, я вот могу их нормально выносить. Эй, чел. Доброй раницы. Ладно. Неужели я так далеко один от одного? А, вось там бягуть уже сюда. Зауважили меня. Не меня, а машину, якая приехала. Так. Он спынется, не? Не планую спыняться. Машину пошел проверять. Эй, чел! На. Усё еще трымается там. Оп. Да, блин. Мимо. Вырубил. Бягуть, родненькие. Бягуть. Эй, вітанки. Оп, вырубил яшчэ. Ну, 5 гэта нават не группа. Давай, чел. Блин. Незручно колени бегают. Постой, погляди на меня. Ось, усё. Не, яшчэ засталіся? А, гэта ты, каго я не заўважыў. Там их больше. Вось жа холера. Ну ладно. Оп, минус яшчэ один. Еще ж таки не 5, их значно больше. А то я тут уже расслабился. Я бачу там двое. И на веже мне падаецца, не? Мне гэты груз нават перашкаджае, не бачу нормально. Коротко, Death Stranding нормально не подлумачишь. Ну, реально там будзе лухтаненькая. Я нават... Агулам сюжэт. Гэта, па сутнасці, пра аб'яднанне людзей, ну, паміж сабою. Бо інакш усім капзда. Ну, ёсць такая штука, як выхад смерці, і, па сутнасці, у нас амаль няма нармальных метадаў ратавання чалавецтва супраць гэтага. Опс, я пераехаў кагосьці. Не забіў? Не забіў. Вось, нармальнага спосабу ратавання ад гэтага няма, пакуль не прыдумалі, але мы толькі падзатрымалі яго. У першай частцы, у другой мы шукаем спосабы, мы далей шукаем спосабы, як што з гэтым нам рабіць увогуле. Так, там зверху у рэшта гэтага рэштунку для квеста. Мне падаецца, там прасцей драбінай будзе забрацца, чым выходзіць. Давайте вынесем уже гэтых двух, якія збоку стаяць і нічога не ведаюць. Джон і Сноу. Вось гэты, напрыклад. Стаіць сабе, нікога не кранае. Бола. Яшчэ засталіся хто? Аднаго баншу. Яму просто сюрпрыз зробім. Эй, хлопча. Глядзі, што ёсць. Лёгка. Падаецца, гэта быў апошні, але я не ўпэўнены нават. Так. А рэшта на версе. Тут наверх, мне падаецца, толькі драбінай нармальна і можна залезці.
Альбо тут дзверы дзесьці ёсць. Давайте абыдзем будынак. Ніякія тлумачэнні падрыхтавалі мяне да гульні. Шчыра, так. Каб зразумець, гульня спачатку увогуле дае першая частка, яна пачынаецца з таго, што табе амаль 2 гадзіны ты глядзіш кат-сцэны. Кат-сцэны вельмі кайфовыя, і ты, в прынцыпе, табе за 2 гадзіны тлумачаць асноўны, як бы, канцэпт сусвета. Пра дажджы, якія паскараюць час вакол сябе. Пра тое, што людзі не могуць, ну, смерць чалавека можа прывесці да яшчэ горшых наступстваў, чым не забіваць яго. Таму людзі, хоць і у постапакаліпсісе, але гэта постапакаліпсіс, у якім усе вельмі асцярожныя. Вось, гэта няма такога, што людзі проста адзін па аднаму страляюць, адбіраюць адзін у аднаго рэчы. Вось. Што там, мяне заўважыў хтосьці? Мне падаецца, гук быў. Яшчэ застаўся так. Раз. І там адзін чел до нас зараз бежить, падаецца. Колькі вас засталося-то? Мне падаецца, альбо яшчэ адзін дзесьці бегае, не? Давайте вырубім гэтага на зямлі. Оп. Выхад смерці адбыўся праз людзей. Не зусім. Не. Выхады смерці гэта цыклічны працэс, калі адбываецца выміранне на нашай планеце. Вось і ўсё. Як бы гэты выхад смерці просто наступіў выхад смерці. Там жа няма такога, што людзі выклікалі яго. Цікава, што ідэя трэба аб'яднацца, а то ўсім капцы пераходзяць у ідэю, чым больш мы аб'ядноўваемся, тым больш праблем. Так, але аб'яднацца па сутнасці, з-за таго, што людзі раз'яднаныя, ніхто не можа, у адзінку ніхто не здольны вырашыць гэтую праблему. Разам мы здольныя вырашыць праблемы. Але вось другая частка пераходзіць пра тое, што ўжо занадта шмат аб'яднацца ўжо можа быць праблемай. Ну вось такую думку пачынае закідваць. Так, гэта я наадварот у машыну хацеў загрузіць рэчы. У мяне зноў мне нешта суседзі пачалі нешта свідраваць. Я не ведаю, вам чуйна, не чуйна. Падаецца, не прабіваецца скрозь мікрафон, але калі я кажу, можа быць штосьці і чуйна. Прям вельмі настойліва. Так. А навошта ёй выбухоўка? Я не памятаю. Я проста не вельмі уважліва чытаў, што яна там вяртае, але чамусьці яна выбухоўку вяртае. Цікава. Віла Лібра гэтая. Чамусь у другой частцы столькі шмат зброі ва ўсіх. Машына ўжо не можа перавозіць гэта. Давайте выгрузім хімікаты, напрыклад. Там, напрыклад, хімікаты, што мне не патрэбныя ў такой колькасці. Блин, колькі ж у мяне груза. І ўсё гэта мне не патрэбна. Вінтоўкі гэтыя можна выгрузіць. Вы ідзеце проста на зямлю. Вось і з іх можна пачаць увогуле. Так, і ўсё, новага груза мы не бяром, ну, квестаў як мінімум, і едзем просто раздаем тое, што ёсць у нас зараз. Трэба даставіць на Віла Лібрэ, трэба даставіць у цэнтр, у якім мы толькі што былі, падаецца, калі падаецца. У цэнтр можна, дарэчы, просто загрузіць той, ну, той ресурсы, якія мы сабралі. Где бы тут проезд был, может, попадается нормально. Ой, проехали нормально. З-за того, что центр просто поблизу, давайте, может, у яго заедем, отдадим гэтые самые ресурсы і, может быть, які-небудзь груз по дарозе просто падабралі. Але, па сутнасці, нам ужо ў гэты цэнтр нічога нам ад яго не патрэбна. У-першае, мне падаецца, трохі таксама было, калі праз павелічэнне хіральнай сувязі пачаліся моцныя навальніцы. Падаецца, не памятаю, вось шчыра не памятаю. Магу памыляцца.
Ну, то, што ляжыць у падмурку сеткі, гэта, канешне, жорстка. Я не ведаю. Ну, проста, як бы, спойлераў зараз я буду накідваць. Напрыклад, тут ёсць, ну, вельмі дзіўныя канцэпты. Тут трэба тлумачыць пра фізіку гульні. Але глобальна... О! Выбухоўку патрэбна знішчыць? Зразумеў. Вось ён заказ. Так. Пазбавіцца ад выбухоўкі. Мне не патрэбна вязці яе назад. Мне патрэбна ад яе пазбавіцца. Окей, зразумеў. Амаль тупануў. Так, ладно, давайте, карацей. Мне запыталі пазбавіцца ад гэтай выбухоўкі, а не прывесці яе кудысьці. Я думаў, такі ўжо, блін, яны тут таксама баявыя нейкія. Так, выбухоўка, уся гэтая ідзе са мною. Частка не паедзе, таму што я не магу яе проста вытрымаць. Адвязу трошкі далей. Ну, аднясу. Давайте. Машыны, каб не выбухнула. Так, вось тут. Выгружаем выбухоўку. Я мог бы просто там прямо на базе ад яе бы і пазбавіцца. Яны яшчэ ў радочак так стаялі ўсе, просто стрэльнуць і нармальна. Пазбавіцца ад яе ў горадзе. Не, ну блин, вы што? Маньякі. Так. Дзе там яшчэ? Ёсць якая? Падаецца, гэта ўсё. Так, гэта ўсё, гэта вось дзве. Што ён там свідруе? Так, дзе... вось там. Зараз будем страляць. У мяне пісталет, ну, гранатны пісталет зараз, так што, ў прынцыпе, нармальна. Зараз гэта ўсё падарвем. Усё. Адбегчы. Так, нормально. И где мой пистолет? Вот он. Есть? Минус выбуховка. И груза не меньше перевозить. Судовно. Яны чамусьці лічаць, што калі працягу падлучаць, стихійныя весты мусяць знікнуць. Ну глядзі, іх назіранне, гэта не... гэта навука. Карацей, яны рэальна праверылі. Усе падзеі і нестабільнасці, ну як яны сцвярджаюць, адбываюцца па-за межамі сеткі. То бок, у самой сетцы плюс-мінус усё стабільна, па-за межамі сеткі нестабільна. Таму карысна падключаць усё. І без сеткі ўвогуле не атрымаецца гэтыя самыя. Самае дзіўнае, яны, тыпу, без падключэння сеткі не атрымаецца браму адчыніць на іншы кантынент. І вось брама на іншы кантынент мяне больш за ўсё цікавіць, таму што мне падаецца, тут мы поўнасцю атрымліваем дэзінфармацыю ад усіх. Даверыць груз? Не, ну раз такое, калі нам няма чаго даставіць сюды. Давайте заедем на Вилла Либре, развезем гэтыя грузы і пойдем по сюжэце. Нам там у горы трэба ехаць. Не ў горы ехаць, а ўвогуле там прыйдзецца караскацца. Так. Ну, праз лагер праязджаем, як звычайна. Я думаю... блин, батарейка скончваецца па краху. Было бы непрыемна, калі... У мяне ёсць ПХК? Спадзяюся, мне хопіць яго.
Оп. Яшчэ. Это той лагер, ад якога я ўжо пазбавіўся. Тут усё яшчэ ворагі не з'явіліся па новай. І цудоўна. Таму што нехрен. Так. Калі пабачым па дарозе, дзе зарадзіцца, то абавязкова зарадзім машыну, бо ўжо амаль 0. Цікава так, што яны жадаюць адкрыць яшчэ адну браму. Ну, яны, тыпу, спрабуюць распаўсюдзіцца далей, але як мы даведаліся на апошняй місіі, уся гэтая сістэма APEC, якая, ну, дастаўкі, яна звязана з Хіксам, то бок гэта дрэнна. І, па сутнасці, сетку, якую мы пракладваем, гэта, ну, яна праблема, прям праблема. Мне падаецца, ну, як звычайна, Хікс нас проста выкарыстоўвае для нейкай сваёй лухты. І ўся гэтая місія, ўся гэтая частка, гэта мы гуляем пад тое, што кажа нам Хікс. Проста мы гэтага не ведаем. Ну, не ведалі большую частку гульні. Ось, даехалі до зарадкі. Хтосьці зараз лайкаў атрымае. За такую файную зарадку. Так, дастава для Віла Лібре. Мне падаецца, гэта ўжо павінны быць 5-й ўзровень. Калі гэта не 5-й ўзровень, я нават не ведаю. Ну, мы ў любым выпадку не дабіваем. Мы проста давязем, што давозіцца. Вось і ўсё. А раптам Хікс умушае сама бегаць з дастаўкамі, падлучэннямі, каб то не дэпрэсаваў. Дык Хікс жа і павінны ў смерці Лу, я так разумею. Ну, гэта ж чырвоныя людзі прыпёрліся на базу яго. Ну, як мінімум, сам так у гэтым упэўнены. І, ну, для нас гэта выглядае такім чынам. Калі гульня нас падманвае, то, ну, вы бачце, я там не хапаем проста нават кавалкаў, каб дакладна гэта ведаць. Давай. 5-й ўзровень, цудоўна. О, паглядзіце, які патч. Ну, это самая нашивачка. У гэтым будынку нам зараз можна адпачываць. Дазволілі. Моц электрычнай зброі падвышаецца. Ладно, добра. Nothing compares to when you first brought us those remote medical units. Ever since then, the people of Villa Libre have been able to live healthier and more fulfilling lives. I can't thank you enough for that. Please come and visit us anytime. You'll always be welcome here. We've set aside a place where you can rest in between runs. If you ever need a break, just say so. Everyone here is looking forward to the day we see you again, Sam. Цікава, тут будзе нейкае унікальнае, типу, взаимодзеянне? Адпачыць у сховішчы, давайте. Нас просто пусцяць прямо у сам бункер.
Усё, зразумеў. То бок мне не паказалі там ніякай узаемадзеянні, проста магчымасць адпачыць у бункеры. Ну ладно. Я подумал, што мала ли там прям сваю душу, вось гэта ўсё прям свая сцэна будзе. Ну ладно. Не, дык не. О, навальніца набліжаецца. Давайте едем отсюда. Заезжаем до бока, до мастачки, до центра яшчэ. Ну, карацей, разводим тое, што у нас ужо ёсць. Душа там няма. Ну, то бок нам далі толькі магчымасць адпачыць. Навальніца паблізу. Зло я пакуль не разумею, неяк ён дзіўна адрэагаваў, хаця верагодна, што ва ўсім у гульні вінаваты Хікс велізарная. Не, ну Хікс амаль 100% павінны. Пытанне хутчэй, наколькі гэта ўсё разам звязана. Давайте трошки паскорымся. Але я баюся аб камяні нейкі дзёбнуцца. Там, як звычайны мелкі каменчык нейкі заваляецца на дарозе. І нам поўнасцю раздзяўбіў увесь груз. У нас там крохкі груз нейкі мы вязем, дарэчы. Да мастачкі, па-мойму. Пачакайце-ка. Ворагі з'явіліся. Адрэспіліся ворагі на гэтай лакацыі. Боже халера, а я магу аб'ехаць гэта ўсё? Просто мне, ну, неабходнасці няма з імі ваяваць. Я лепей аб'еду. Вось так, напрыклад. Так, где там хованка гэтага? Бока літаральна пад носам дзесьці павінен быць зараз. А, вось он. Яго голаграма. Оп. Оп. Падабаюцца гэтыя голаграмы, якія амаль кожны хаваецца, дзе можа. Што цікава, голаграма, яна ж супраць іншага чалавека, каб іншыя людзі не заўважылі. То бок, чым больш яны аб'ядноўваюцца, тым больш не давяраюць. Цікава, што ў цябе тут няма дажджоў, я тут пакемонаў шукала. Можа быць, пазней у гульне, не? З'яўляюцца. Hey, Sam. Hope your journey wasn't too hard. I'll take a look at the orders right away. That is a mountain of cargo. I'm curious how you got it all here. Як? На машине доставив мужик. Там припаркований грузовик. Found it. This is that cargo that went. Sam, there's not a porter alive who's as talented as you. I wish I had a fraction of your skill. I've upped your allocation of materials again. I hope you'll make the most of them. Now displaying your current order. Цудоўна. Покемонов, что? Карацей, каб вы разумелі, тут есть механіка покемонов. No longer bound by your past. Для тых, хто не ведае, мы не так давно открыли. Мы можем ловить у покеболы покемонов и выпускать покемонов. Я не жартую. Розніца толькі ў тым, што мы кідаем у BT гранаты, і гранаты, ну, па тыпу, мы можам злавіць у выніку сабе пачвару і босаў, рэальна босаў гэтых BT-шных. І потым выклікаць іх, калі нам патрэбна дапамога. Truth be told, I've known for some time. You're the man who delivers. Sam Porter Bridges, the legend in the flesh. But
It isn't the stories everyone tells that I value. It's the man standing right here in front of me. In this day and age, the fact that you're still doing your damnedest to make the world a better А Nintendo про гэта ведае? sets you apart. Лепей нікому не кажыце, чат. Нікому не кажыце, а то Nintendo даведаецца, і мы згубім пакемонаў унутры Death Stranding. Following your example. Doing everything I can to become a legend in my own right. Некалькі каташкаў нельга завесці. Мне падаецца, не. Мы атрымліваем толькі аднаго кожнага віда. То бок, па сутнасці, каб атрымаць сабе яшчэ аднаго, нам патрэбна знайсці яго. Рэдкага пакемона новага. Оп, які ўдалы мост, які я ўжо пралайкаў. Дарэчы, можа гэты масток варта адрамантаваць трошкі. У мяне можа быць і рэсурсаў, я можа нават і палепшыць яго магу. Так, адрамантаваць у першую чаргу. І палепшыць, можа, што-небудзь завалялася ў мяне. Металаў трошкі закінуў. Вось, дарэчы, наконт больш не будавала, мне адчуванне у другой частцы, што я у першай частцы з сабой абавязкова патрэбна адна альбо дзве лесвіцы, адна вяровачка і гэты самы, і спрэй, так? Это просто мінімальны набор, якому цябе навучае першая частка, таму што без іх ты, па сутнасці, вельмі хутка знойдзешся, не зможаш выбрацца адкуль-небудзь нармальна. А тут атрымліваецца так, што большую частку часу, ну, калі браць ужо ўвогуле першую лакацыю, то ўвогуле тут усё проста. Вось, але мне падаецца, будаваць і ставіць прадметаў трэба значна менш. Вось гэтыя масты моцная штука, гэта круто. Але ў першай частцы нават масты не той, каб ратавалі ад усяго. Усё дакладна, ты тут за машын і манарэйкі, як быццам няма сэнсу нават у тросах. Так. І сістэма тросаў... Не, ну сістэма тросаў можа быць карысна на гары. Ось. У першай частцы мапа была пабудавана так, што каб трапіць праз гару, табе патрэбна ў вельмі незручным месцы будаваць дарогу. Калі ты яе ўжо пабудуеш, то малайчына. Але пакуль ты яе не пабудаваў, па сутнасці табе карысней і прасцей пабудаваць сабе сістэму тросаў, альбо лесвіц, альбо яшчэ нейкі дапамогі скрозь горы. І гэта было цікава, мне вельмі падабалася скрозь горы хадзіць. Давайте паскоримся. О, гэта двое. Вы па мне сумавалі, так? Бяжыце адсюль. Бяжыце, портары. Так, достава для мастачки. Тут не шмат, але штосьці. На Bear Simulator. Дзякую для мэтай горы. Сімулятор мядзведзя 1000 атрымлівае. It's kind of you to drop by in this weather. Let's see how the orders are coming along. This looks good. Excellent condition by anyone's standards.
О, її й на 5-ту зорочку хапіла. Sam, you may be one of the Ой, most нові important people кольори, I know чудовно. right now. Рожовенький Let me share з'явився. my appreciation with this gift. You can use more of my materials if you like. So, Now displaying your current Porter grade. had a chance to check out my art, Sam? The last few illustrations I shared are actually part of a series. I was wondering if you noticed the connection. You see, taken as a whole, they're meant to represent a single world. The one I'm working on now will be the final piece. You'll be the very first to know the moment it's complete. Make sure you view it alongside the rest of the collection. Nothing compares to the fulfillment I get from creating art. But picking new colors for you is fun too. Let's Я на continue апошній to малюнок collaborate, скончить Sam. яшчэ на 5-му ўзроўні. Асобнасці ў яе ёсць. А, яны вось усе ў радок. А дзе будзе 5-я? Яна яшчэ збіраецца частку даць. Ну рэальна быццам бы як нейкі хорар. Давай, машинка. Давай, машинка. Осторожно, осторожно. Оп, приземляемся. Портеры, бежите. Я еду. Что у нас по часе? Давайте зараз ужо скончивать. О, яна даслала апошні малюнок. Будем скончивать. Ну, якая штука? Паспрабуем зараз давозім ужо сюды. Можа быть, нават не поедем у лабараторыю гэтую. Хотя она тут и недалёка. Я нават не ведаю. Может быть, все ж таки варто съездить. Давай, опускай свои штуки. Шмат сюды пойдзе. Гэта павінна быць канец ужо гэтага цэнтра. Come to visit us again? Welcome. Ay, Dios mío, how did you carry all of that? All this stuff. Never thought it would get here. But then you show up with a nice surprise. Since you've been so good to us, allow me to entrust you with some valuable data of ours. We're increasing the quantity of materials allocated for your use. Now displaying your current Porter grade. Не хапіла на 5-ю зорку яго. А падаецца, столькі даставіў. Love this new and improved version of the assault rifle. Вось я думаю, што ж я хацеў напісаць наконт Новай Зеландыі, звязанае з гульнёй, і зараз узгадаў. У Новай Зеландыі ёсць пляж, які завецца Пека-Пека. It's yet another breakthrough that Okay. your hard work made possible. Thanks again for doing your part and continuing to back us up. А можна з іх пабудаваць дарогу, каб на першай падскочыць, а далей аўтаматычна уі, вам пакунак. Можна, тэарэтычна можна. Толькі трошкі, ну, такі, разбіцца можна нахрен там.
Так, у нас даволі шмат груза. Мы увесь даставляць не будзем. Трэба зараз зразумець, што нам патрэбна. У лабараторыю ёсць 3. Гэта, ну так, нам давайте з'ездзім усё ж такі ў лабараторыю. І гэта, па сутнасці, апошняе, што мы будзем даставляць. А потым я выклікаю Магеллан. На Магеллан гружу увесь, ну, усе грузы там. Не грузы, а рэсурсы, якія ў нас ёсць. Выбачаюся, DHV Магеллан. Грузім туды ўсё. І там разбяромся. Паляцім ужо у Аўстралію. Толькі трэба разумець, што гэтая рампа, яна па сутнасці захоўвае маю інерцыю. То бок яна мне дадаткова не разганяе нічога. Вось як я разагнаўся, так яна мяне і будзе працягваць. Яна трошкі лёгкасці па тыпу быццам бы машыне дадае, але нічога надзвычайнага. Так. Портары, якіх я амаль здавіў. Запыт, сколько? Не, ладно, не будем будовать. Обойдется человек. Доставочка. Ну, я шчыра думаў, што там на тое сховішча можна саскочыць зверху. Я думаў, у гэтым як бы асноўны сэнс, але не. Там было патрэбна пракрасться па вадзе. Чаго я адразу не здагадаўся. Take a load off, Sam. Hope I don't have to tell you you're always welcome here. Нарэшце, пра камізэлькі. Памятаеце, казаў, што камізэлькі адрадэкаўскі. Вось у яго адрадэкаўская камізэлька. Бачыце, у яго кішэнькі? 4 кішэнькі, якія чорненькія полосы, так? Пад розным вуглом, так? І адна палоска, кішэнька вертыкальная. І, па сутнасці, у нас 5 лепесткоў такіх атрымліваецца адрадэкаўскіх. Picked up some lost cargo, I see. Should be a nice surprise for someone. I can't think of anyone who's done as much for Голограма Дедмана. Круто. us. Have this Подобається. as an expression of our gratitude. We all agree that you could use more materials, so we've upped your allocation. Now displaying your current porter grade. We really appreciate the lengths to which you've gone to help support our work here at the lab. Though, I'll never forget how I felt when I saw you take down that giant BT and saved our asses. Haven't seen any indications of a giant BT appearance ever since then, by the way. You brought us that peace and comfort, Sam. There'll always be a warm welcome for you here. That's a promise. Order completed. Well done. Тут, до речі, дощ йде. Теоретично ми можемо собі нового покемону завести. Я тільки не впевнений, що я жадаю. Типу, навошта мені ризикувати, коли необхідності нема, мені каточка хапає. Так, тут же мы давайте перепрацуем. А, не, давайте просто выкликаем Магеллан.
Не-не-не-не-не-не-не-не. Вось гэта мы ўсё адправім. Няхай іншыя дастаўляюць. Your service in transporting this cargo is appreciated. The delivery will be assigned to another porter. Так, это ўсё не, новых заказаў не бяром. Мы Елан выклікаем, ён нам спатрэбіцца зараз. А Магеллан, ён там каля 5 будзе. Вось. Зараз да яго пад'едзем. І мы, па сутнасці, ўсё, што там у нас ёсць, мы... Там альбо рыштунак ёсць, там ёсць розныя рэсурсы, мы ўсё гэта перапрацуем проста на Магеллане. Калі нават гэта будзе перабор, то няхай ўжо і згубіцца проста частка. Што зможам загрузіць на Магеллан, загрузім на Магеллан. Навошта рызыкаваць агента Nintendo заўважыць. Дарэчы, што цікава, дождж скончыўся, то бок ужо ўсё, забудьце. Оп. Так, пераапрацаваць тое, што ляжыць у машыне у першую чаргу. Гэта розныя рэсурсы. А, не, пачакайце, я з машыны хацеў паапрацаваць. Дзе там? Дзе там машына? У машыне. Гэта ўсё не патрэбна, гэта лесыцца ўсё. Гэта калі што я лепей зноў зраблю. Вось гэта, вось гэта. Керамікі нармальна так, дарэчы. Хімікатаў будзе. Сплавы. Ну, нормально мы так поднабраліся. Усё гэта перапрацаваць, а ўсё гэта на Магеллане застанецца. Так. Не тое. Далей пераразмеркаваць. Не тое. Дзе яно было? Вось. Вазочкі нам на заплечнік. Вазочкі, дарэчы, можа быць варта перапрацаваць таксама. Калі што новыя створым. Таму што яны там ужо пашкоджаныя нармальна так. Я з імі праз возера хадзіў, і яны ўжо пашкоджаныя нармальна. Усё падаецца, так? Ну, цудоўна. Ідзем на адпачынак, хуценька, і потым перасоўваемся ў Аўстралію. Good morning, Sam. Hi, Sam. Усе гіганцкія біці з'яўляюцца толькі больш-сам. Ну, таму так, правильно, таму і не бачыць. Таму так усё добра ў іх. А вось гэта каментарый не зразумеў. Просто тут сітуацыя як з дельфінамі, піша Тэнчык.
толькі тыя, каго выратавалі, змаглі расказаць пра гэта, а сам адзіны рэпатрыянт. Я нешта не ведаю пра дельфінаў? Што? Woo-hoo-hoo! Looking clean as a whistle. Нормально. А, я же патчы гэтыя панатрымліваў, так. Мне нават месца ёсць на адзін. Давайте вось гэта. Тырк. 2 патчыка. І зараз мне падаецца, прямо адсюль я магу адправіць свой... Яшчэ можна кастамізаваць? А што кастамізаваць? А, ну тыпу у патчыкаў яшчэ паглядзець, якія ёсць. Ось. Адзначыць іх усе. Спадзяюся, гэта ўсё так? Не, ўсё яшчэ? Што за плечнікам не так? Аксесуары? Так. Аксесуары. Усё, зараз павінна было адчапіцца ад мяне. Не, ўсё яшчэ... Што я не зрабіў? Вось што я не зрабіў? Клічніка нідзе няма. Тут клічніка няма. Тут клічніка няма. Хуйня, што ты ад мяне жадаеш? Колеры хутчэй за ўсё. Так. Ну, тыя, каго з'явіліся гіганцкія... Каля каго з'явіліся гіганцкія біці, проста не змаглі пра гэта распавесці. А, лагічна. Лагічна. Так, колеры. Адзначым усё. Заплечнік я пакіну такі, як ёсць. Мне падабаецца яго такі выгляд бягучы. Так, перасоўваем Магеллан. Магеллан. А, можа быць, новыя колеры Магеллана з'явіліся? О, Магеллана колеры, ну, гэта самае, Джунджи Іта, карацей. Размаляваць можна. Ну, вось гэта круто. Гэта прям круто. Але я пакіну яго металёвым такім вось. Ён тады больш іншапланетным такім выглядае. Так, проклассе маршрут. Прокладываем у Аўстралію. Высадзімся... Можа быць, адразу каля квеста вось сюды. Там галоўны заказ, і будзем сёння далей ужо галоўны заказ рабіць. Я хацеў палепшыць заходнюю Аўстралію, але ўжо ладно, я буду займацца гэтым потым. Хочется сабе трошки сюжэта. Есть же жарт, што лічыцца, што дельфіны ратуюць людзей толькі таму, што тых, каго яны піхалі ад берага, не змаглі расказаць пра гэта. Лагічна. Я не думаю, што гэта прям жарт-жарт. Я думаю, што дельфінам трошки пофіг. Для іх просто цацка такая. Кажа, што дельфіны дапамагаюць пацярпелым у караблекрушэннях в вобласці да людзей. Але ж мы ніколі не даведаемся гісторыю людзей, якія яны не дапамаглі, а зацягнулі глыбей у акіян. Так, так. Памылка выжылага. Вельмі актуальная штука. Такое сабе надвор'е. Усё роўна шлях наш будзе без машыны. Я бы, можа быць, гэтую машыну ўвогуле разабраў. Але шкада, не, няхай будзе. Няхай стаіць. Рыштунак давайте падрыхтуем. Упэўнімся, што нам не сам не патрэбна. Не спяшайся. Да пабачэння, дзякую за рыбсаў. Я вось пра гэта падумаў першае. Я нешта не зразумеў складаную спасылку на аўтастопам па галактыцы, вось гэтая. Так. Мне прыйдзецца зараз прабірацца скрозь гэты самае. Скрозь горы.
Магчымы біці па дарозе, магчыма дрэннае надвор'е. Давайте для біці зробім сабе... О, тут хера... Ну ладно, давайте. Возьмем гранат. Я возьму с собой... Пистолет у меня есть, гранатный пистолет. Это неблагая штука. Я бы узял... У меня есть тикиган и бола, что уже цудоўна. Боевые пальчатки. Вот гэты абутак круты, и он застаецца. Лесвіцу дадатковую яшчэ. І можа быць дадатковы спрей, таму што мы... Калі там будзе... ПХК. ПХК дадатковы лепей. Парочку нават. Мы там па заседкай будем большую частку часу. Не, давайте ПХК меньше. Ну, там, блин, а можно обрать, калі ласка, меньше? Один ПХК, нехай додатково будзе. І додатковый спрей. Там уже будем экспериментовать что-нибудь. Бойки я прям не различиваю нейкай. Я думаю, что гранат мне хопить. Двух гэтых. Ну и все. Адрыхтовались. Гэта ўсё ідзе заплечнік. Мне спатрэбіцца вазочки. Хутчэй за ўсё. Давайте 2. Не, давайте 1. Одного вазочка мне хопіць. Яны просто займаюць месца яшчэ ў заплечніку таксама. Так. Є меркаванне, што аўстралійцы з'яўленне тых біці маглі б нават і не заўважыць. Ну, яшчэ адна пачвара, якая хоча цябе забіць. Угу. По сутнасці так. Я думаю, што рэакцыя аўстралійцу была бы такая: блин, зноў. Не, такі выхад смерці? У нас гэта аўторак называецца. Так, ладно. Идем забирать квест. Нам прыйдзецца зараз. Галоўная місія будзе прайсці праз горы. Ось. І вакол гэтага будзе як бы асноўнае заданне бягучае. Я адзінае, што... Запад для камандзіра дастаўкі. Не, мужик, вы бачыце, мне туды зусім не па дарозе. Из-за того, что мы будем идти праз горы, я не бачу сэнса брать там машину, мотоцикл, это все. Максимум только добраться хутчэй до гор. Адзінае, что мы дачакаемся раніцы прям тут. Заказ. Самае небяспечнае, можа быць, нам, дарэчы, варта ўзяць больш спрэя. Таму што зараз будзе груз, які небяспечны. Як толькі шкодзіцца хоць трошкі гэты самы, ну, яго... Як жа ж ён? Як толькі шкодзіцца хоць трохі сам кантэйнер, з яго пачынае ісці газ небяспечны, і ён можна забіць. Ну, ён хутчэй усё нам будзе шкодзіць. Таму кантэйнер прыйдзецца бясконца ремонтаваць. Подъем. Мы зараз поедим, попьем энергетикаў, тому что, зноў жа, нам у асноўным на нашу силу будзе гэты квест, таму лепей падрыхтавацца. Крыптабіота ўсіх з'ядзім. Ням. Гарбатки поп'ем, усё добра, файненько будем. І праз гору полезем. Праз гору гэтую. Усю гарбату выпьем. Будем сикать по дорозе.
Піва ў гэтай частцы не будзе? Не, ну яно тыпу хіральная гарбата. Тое, што мы зараз п'ем. Таму не, падаецца, піва не будзе. Усё, падрыхтаваліся максімальна. Наколькі толькі магчыма. Долмана нават праігнаруем. А то ён усё роўно скажа нешта зусім дэфолтнае такое, тыпу, о, як жа добра ты паспаў. Так, ёсць. І што у нас за груз? І шмат ли яго нам весці? 180. Ну, нам аднаго вазочка хопіць, у прынцыпе, на гэта ўсё. Пачакайце-ка. Вось глядзіце, як наш маршрут выглядае. Это, па сутнасці, проста праз гару, прям праз самую-самую. Тут нават перавала ніякага няма. Самая жэсць, карацей, будзе. І маё бліжэйшае сховішча. Мне падаецца, можна пазбавіцца ад аднаго ПХК нават. Можа быць, не, ладно, паставім ПХК і сховішча там на апошні момант. Альбо поўнасцю абыходзіць. Альтэрнатыва гэта праігнараваць усё і ісці ўздоўж гары, але я жадаю праз самы верх паперціся, як шалёны. Мне падабаецца гэта ідэя. This cargo has been designated hazardous. The container encasing the cargo may release noxious gases if damaged significantly. Ага, ну то бок не пашкодзіць гэта самае. Метеарыт, які быў знойдзены ў руінах Lakeside Fort Knott. Гэта горад, які тут быў. Калі моцна пашкодзіць кантэйнер, то пачынае уцечка пачынаецца. Ну, мне падаецца, варта... Давайце ў вазочак. Адпраўляйце ў вазочак. Я сабе ўсё ж такі зраблю яшчэ дадатковы спрэй. Можа, адзін. Там і так яго нармальна. І ў заплечнік адпраўляецца. Ну і ўсё, астатняга хопіць. У мяне, дарэчы, з таго, што я Мексіку падмацаваў, у мяне шмат усяго тут. Так, палепшаны электрычныя атакі, цудоўна. Можа быць, яшчэ што-небудзь. Больш фільтрацыя вады. Няхай будзе. Больш кантрактаў, але ў мне іх і так не выкарыстана. Ну ладно, пакінем як ёсць. І нашу кастамізацыю нашага выгляда. Мы ж зараз праз горы будзем. У нас ёсць нешта снежнае такое. Не падаецца. Вось, снег і асфальт. Вось, снежная маскіроўка у нас будзе. Усё. Пайшлі. Оп. Do you have a moment, Sam? I was wondering if you'd noticed Hartman doing anything strange lately. Sending odd mails, sleepwalking. You know I'm not the kind of person who enjoys spying on her colleagues. But when I finally decided to check the surveillance cameras, there he was, wandering around at night. If you see anything out of the ordinary, don't hesitate to contact me. Фрэджайл нешта дзіўна, ну, заўважыла, што Хартман сябе дзіўна паводзіць. Ходзіць уначы, яна правярала камеры і пабачыла, як Хартман проста уначы дзесьці вошкаецца. Вось, ёй не вельмі гэта падабаецца і, карацей, шчыра, я думаю, што нешта не так з Фрэджайл. Я, па-моему, падымаў гэтую тэму учора, але зараз яшчэ раз патлумачу сваю думку. У мяне няма ніякіх доказаў, нічога такога, але мне падаецца, з Фрэджайл нешта не так. Ну, тыпу, яна нейкая дзіўная. Это Хікс. Мне складана гэта патлумачыць прям. Блин, а чаму соненька садзіцца? У сэнсе садзіцца соненька. Я ж спецыяльна раніцы дачакаўся. Я не жадаю ўначы лазіць на гару. Не, давайте-ка мы гэта... Магеллан, садзіся, мы... вось там сховішча, давайте ў сховішча пасядзім.
Луфта нейкая. Я ж специально до раніцы спаў. Да не ожидаю отчаплять его. Ладно, отчапіў, усё роўна. Дык вось, глядзіце, Фрэджайл просто, яна быццам бы як іншы персанаж у параўнанні з першай часткай, вось такое адчуванне. Яна паводзіць сябе па-іншаму. І яна адзіная, хто бачыла апошні Лу. Вось, я не ведаю. Мне такое адчуванне, ну, альбо яна траўмаваная смерцю Лу, альбо нешта не так. Мы не давяраем Фрэджайл, я не ведаю. Я не магу патлумачыць. Я адчуваю, што нешта не так. Ведаеце, размовы з Фрэджайл нейкія, яна і так як бы сціплы чалавек, я разумею. Але ўзяць Фрэджайл у пачатку гульні і зараз, і гэта два розных персанажы ўвогуле, па майму адчуванню. У меня такое адчуванне, гэта яно з самага пачатку гульні, каб вы разумелі. Я просто дагэтуль такі, ну, яна просто траўмавана смерцю Лу. Вось. І я ні халеры не разумею. Просто ёсць адчуванне быццам бы нейкай сцяны паміж персанажамі. І больш нічога, у мяне няма ніякага ні аправяржэння нейкага, ні пацверджання, нічога. У мяне ноль, ну нічога абсалютна. У мяне няма нагоды ёй не давяраць, просто гэта працягваецца даволі доўга. Я не магу пазбавіцца да гэтага адчування, таму я дзялюся ім з вамі. Таму што ёсць адчуванне, што нешта не так. Так, там наперадзе сувязі, хутчэй за ўсё будуць падбіці. Так, і я яшчэ хацеў. Ага, ну, в прынцыпе, калі мы будзем ісці по гэтым напрамку, мы там сховішча можам яшчэ адно паставіць. Я пакіну яго для іншых гульцоў больш, чым для сябе, таму што мне не вельмі патрэбна. Нешта мне падаецца, я да раніцы дачакаўся, але такое адчуванне, што ні халеры не раніца. Ладно. Можа, на дворе просто такое. Дзесьці тут скончваецца. Вось яно. Ну, так, где он? ПХК наш. Наше сховище. Вось оно. Блин, хотелось бы на больш роўнай паверхні нейкай пабудаваць. Потому что тут нават не адпачнёш. Давайте туды наверх трошки падымемся. Ось сюди може бути. Ага, тут ось вона мяжа йде. Ну все равно под ухилом неким. Не вельми зручним. Ладно, давайте ось так. Нехай побудується, будемо тут ховатися. А яшчэ яна курыць, у яе сінія ручкі. Сінія ручкі так ніхто нам і не патлумачыў. Чаму яна курыць так шмат, таксама ніхто не патлумачыў. Ну, рэальна, у яе дае адчуванне іншага персонажа, я не ведаю. Мне не тое, каб шмат, чам я чапляюся больш, але адчуванне таго, што нешта не ў парадку, яно як бы не знікае. Таму вырашыў падзяліцца.
Узгадала, у Baldur's Gate 2 быў згублены квест, калі бу знікае. Яго выкладаюць дзеці, каб навучыць плаваць у фонтане. Ага. Выкладаюць? Паліць, бо маца няма, трэба камусьці. Ну, абавязкова, так. У гульне павінен быць хаця б адзін чалавек, які паліць шмат. Выкрадаюць. Ага, угу. It's blinding white. Zero visibility. Ну так, ні халера не бачна, гэта я згодна. І холодна яшчэ халера. Халера, вось надвор'е, а? Там ёсць груз трошкі ў бок. Але я нават не ўпэўнены, што мне варта туды лезці да яго. Не, не пойду. Проигноруем. Потому что незручно. Зусім ні халер не бачна. Толькі дзякуючы адрадэку і таму, што адрадэк паказвае вось гэтыя просто, ну, асяроддзе. Толькі дзякуючы гэтаму я бачу хоць штосьці. Так, я хаця бы па мапе іду прыкладна правильно. Так. Каля вось гэтай камянёў. Я так перайду праз самы хребет. Вітаю, Edge Potato. Ну так, там чат обмярковує квест з Baldur's Gate другого. Так. А мы амаль на вяршыне. Каб не гэты квест, я, можа быць, палез бы на самую-самую вяршыню гары. Калі б не квест. Квест у нас вельмі небяспечны, гэта груз. Яго лепей рамантаваць час ад часу. Але і надвор'е зусім не спрыяе. Мне патрэбна дзе... А месца... Вось туды. Не, я ўсё яшчэ... Я прям правільна іду. Захоўваю напрамак. Угу. Мы амаль на самой вяршыне. Усё, падаецца адсюль толькі ўніз шлях, правильно? Ну, амаль. Вось так прыкладна дзесьці прайсці. Я там не бачу ні халеры, мне падаецца... А ці далёка там падаць? Не падабаецца. Так, давайте... Я ўсё гэта сабе на спіну адпраўляю. Так, размаркуем трошки. І мы зараз скарыстаемся круком. Уніз спусціцца. Пайшоў трос. І вось з гэтым тросам уніз пойдзем. Нормальный таки провал униз. Не-не-не, сам, можно трошки левей? Ты можешь лев... А, я не могу гэта контролировать. Мне подавался мох раней. Ну так, нормально отрывается. Усё, отрымалася.
Трошки ніжэй. І, падаецца, яшчэ адзін пойдзе зараз. Так, зараз яшчэ адзін паставім. Сюды і зноў спуск. Божукна. Там уніз і уніз яшчэ. Я ж не разлічваў, што настолькі брутальна будзе. А вяровачка ў мяне апошняя засталася. Каб вы разумелі. Там низ будзе сёння ці не? Так, давайте знойдем платформу невеличкую. Нешта, падаецца, мне я дрэнна зрабіў. У мяне столькі тросаў няма. Пайшоў апошні. Я спадзяюся, мне гэтага хопіць, а? Нешта, падаецца, мне не. Ні халера мне гэтага не хопіць. Але не, вось гэта снег, гэта не правал нейкая бездань. Гэта снег пачынаецца. Усё. Вось роўненька хапіла. Так, куды мне? А дзе? А, вось оно месца доставы. Спусціліся, нормально. Давайте-ка... О! Сэм, трымайся. Уф. Давайте-ка зробім наступнае. Мы пазбавімся ад кантэйнера з якарамі. Таму што не патрэбна ўжо. А наш квеставы... Ён... О, кантэйнер амаль зламаўся. Так, нам зараз спрэі спатрэбяцца. Ты яго на вазочак, калі ласка. Так. І мы зараз адрамантуем кантэйнер. Скарыстаем некалькі гэтых самых спрэяў. Так. Спрэй. Змяніць наперад. Рамантуем. Нормально, мне падаецца гэтага хопіць. Зараз паглядзім, якім выглядзе. Мы амаль поўнасцю яго адрамантавалі, кантэйнер там у парадку. Ад спрэя можна пазбавіцца, дарэчы. На вазочак і прыснуць. Так, вось гэта і раблю. Пазбавіліся. Это таксама выгрузім, таму што няма сэнсу такі мелкі груз яшчэ сабой насіць. Ён і месца займае, і карысці не прыносіць. Так, ёсць. Пошли далей. По крыху. Сколько веры? Не. У меня ж груз. Сябе не шкада, груз шкада. Я не бачу ні халеры. Ну, падаецца нормально. Каб не адрадек, заблукаў бы я тут з таким надвор'ем. А так я бачу літаральна вось усё наперадзе. Ну, як мінімум тэрыторыю, як і выглядае. Магу арыентавацца. Это мы нарешті дійшли до гори Казієска. Я так розумію, ти Костюшка хотів написати, так? По сутності, я не ведаю, як эта гора називається у гульні. Я би яшчэ палазіў. Мы, дарэчы, не тое, каб у нейкую верхатуру, ну, мы высока забраліся, але каб вы разумелі, вось оно месца, дзе мы знаходзіліся. Вось тут мы спусцілі наши тросы, 3 штуки, каб спусціцца проста ўніз і пайшлі далей.
А сама гора яшчэ наверх і наверх. Прям наверх. Там хапае. Не ўпэўнены, што за гэтага з'яўляецца яе вяршыні, хутчэй за ўсё будзе гэтая кропка. Вось тут. Але на яе яшчэ і залезці тая задача. Залезть і утыкнуць трос. Нормальны варыянт. О! Надвор'е палепшылася. Нарэшце снег скончыўся. Мне цікава адно. Калі Эйпэк звязаны з Хіксам, якія нашыя далей дзеянні? Пашырэнне сеткі, гэта па сутнасці дапамагаць Хіксу? У чым праблема? Ну, типу, у сэнсе, чаму мы так робім? Чаму працягваем гэта рабіць? Дарэчы, папіць. Зараз бы яшчэ грыбочак які знайсці. Самы час быў бы. Тут додатковые грузы некие. Давайте позбираем. Мне патрэбна вось туды налево, але я зараз падыйду, падбяру груз і яшчэ трохі пасілікаем, паспрабуем грыбочак вырасці. Так. Не тое, каб вельмі хацелася б. Не настолькі, наколькі разлічваў. Усё. Оп, грибочек. Але не тое, каб здаравены нейкі, просто звычайны. Ну что там, где остатние гульцы? Давайте подключайтесь. Мы тут будуем грибочек. Так, два жихара. Подорожник и его сын. Вам доставочка приехала. Отчиняйте. А у меня разряжается геймпад. Угу, та його тата зараз не тут.
delivery. You came to connect us to the chiral network too, am I right? Sorry, but I'm not allowed to make the decision by myself. О, And right now, there's no telling when my father's going to get back. яго тата зараз няма, і без тата ён не ну, яму не нельга прыняць такое рашэнне падключэння да сеці. But then we lost contact. I was actually hoping someone could search for him and post a remain order. I'm certain he's still alive, and since no one else has taken on the order as of yet, I hope you'll at least consider it. Sounds like we've got an emergency on our hands. Давайте шукаць яго тату, выбор невялікі. Месца яшчэ такое не вельмі зручнае для пошукаў. Ну, ў сэнсе, сядзець тут проста няма чаго рабіць. Ой, і то я націснуў. Падскочыў. Угу. Ён там даволі далёка ў гарах. А я магу тут матэрыялы, ну, рыштунак рабіць? Спадзяюся. А, не, я ж не смагу сабе рыштунак рабіць. Тое, што на мне, то на мне. Непрыемна. Дайце-ка момант, я заменю сабе геймпад, можа, а то зараз разрадзіцца яшчэ. Чакайце хвілінку. А то той геймпад уже амаль разрадзіўся поўнасцю. Не ведаю, чаму не зараджаўся ўсю ноч. Так. Добра. Каб забрацца туды ўверх, мне бы рыштунка атрымаць. А, ён мне дасць. Добра. Хаця бы запас. Хаця бы одна лесвіца і набор крукоў. Усё ў парадку. Нам хопіць. Мне гэтага павінна хапіць. А я магу у свой гэта самае ну там сваю хованку по тыпу. Так, я магу у сваю хованку. Давайте пакладзем сюды. Што мне не патрэбна хутчэй за ўсё будзе. Гэта гранаты няхай застаюцца, лесвіцы застаюцца, болаган заўсёды карысна, няма чаго забываць яго. Лесвіцы таксама. Давайте вось гэтыя грузы, якія дадатковыя мы знайшлі па дарозе. Вось яны ў кантэйнер і адправяцца. Астатнія з сабой забіраем. Халера з ім, што не ўсё з гэтага нам спатрэбіцца. Цудоўна. Пайшлі. Вазочак, ты... А мы зможам пракаціцца на вазочку зараз? Ён усё роўно пусты, правильно? Грузоў не шмат. Где там? Я, можа быць, давайте тады сабе возьму лепей кантроль над вазочкам. Вось гэты. Па-за межамі хіральнай сеці нельга змяняць іх. Разумеў. Эй, Сэм, не тое, не тое, не тое, не тое, не тое. Давай, адштурхоўвайся. Да не ў той бок. Мне ў гару патрэбна. Не, падаецца ў гару гэта не варыянт. Вось з гары, можа быць, гэта і спрацуе, так? Та яшчэ лухта. Не, мы так не робім. Вось, літаральна. Не, лухта, я так заб'юся нахрен. Так, а шукаць яго прыкладна там. Разумеў. Я думаю, тут я змагу перайсці праз табед гэта. Не утрымаюся, груз забяру. Не магу.
Ён тут паблізу і так жадае, каб яго забралі. Мужикоў шукай? Якіх мужикоў? Я нічога не ведаю, я тут за грузом. Вельмі дапамагае гэты абутак новы. І увогуле гэты экзаскелет, які па сутнасці нам дае і ўстойлівасці, і рознага. І груза больш можна перавозіць. Я реально просто як танк наперед іду, ні обход, нічого, прям ось. Бачу маркер, іду на маркер. В принципі, не так дрэнна і атрымліваецца. Я думаў, горш будзе. А мо таму сыну распавесці, што каб знайсці ягонаму бацьку, нам трэба далучыць гэты кавалак зямлі. Бо без рэсурсаў, калі яго нарэшце знойдзем, можа быць запозна. Ну а потым, калі не спадабаецца, няхай тэлефануюць правайдеру, адключаюцца. Іхні званок будзе вельмі важны для нас. Ну, я думаю, гэта быў бы файны варыянт, але гульня нам не пакідае варыянта ўвогуле. Такая па тыпу, ну, чел, табе патрэбна. Тут яшчэ лесвіца па дарозе ёсць, і яшчэ якары. Забяром, ладно. Я думаю, уже можа варта нават вазочак разгружаць. Давайте вазочак возьмем. Гума. Розныя гранаты крывавыя. Не, гэта ПХК. Вось гэта дадатковы груз, які знайшлі. Што нас шмат важыць? Ну, давайте вось гэта пакуль выкладзем. Хоць гэта на вазочак адправіцца. Таму што астатняе не шмат важыць, яно проста аб'ёмнае. Вось так. І перавяжам гэтую справу у вазочку. Каб не развалілася. Роман забільных мужикоў шукаць. Пачалося. Ну я тут тэхнічна нейкага мужика шукаю. Я спадзяюся, вам спадабаецца. Я не ведаю, як ён выглядае. Хутчэй за ўсё з Індыі будзем. Высокі з гітарай і хвастой. Гэтых. Калі возьмем мужика на спину, ўсё роўна прыйдзецца ўсё ў вазочак перакладаць. Лагічна, лагічна. А што будзе, калі мужика скінуць са скалы? Я думаю, нічога добрага не будзе. Так, водички яшчэ пап'ем. Будзе дадатковае пашкоджанне грузу або правал місіі, трэба праверыць. Я не думаю, што трэба. Я што, просто так буду перціся туды вось на гару ўвесь гэты час? Перапачынаць потым? Ён быў дзесьці паблізу. Увогуле ні халер няма.
Може я занадто навіть наверх забираюся зараз. Оу, я нечто тупанул. Ну ладно, давайте уже. Обойду тут. Ніяких слядов яго не бачна. Солнце садится, яшчэ ў цемені будем колупаться. Дзеля навукі, блин, не. Я тут зараз, пакуль яго знайду, яшчэ часу згублю. Ага. Тут і зона-то скончваецца. Можна, наоборот, угару патрэбна. Даць её наверх. Толькі што спускаўся ўсё весь гэты час, але падаецца не тое ўсё. А Дардек нічога не падказвае, таму што нічога няма. Просто цішыня. О, я бачу. Гей, чел. What a relief. He's still breathing. You can put him in a protective bag and carry him home. Добре, я ще живий. He looks familiar somehow. Didn't we save this man once before? Він каже, може, він же не подобно, ні? Мені подається, ми вже бачили його. Take him to his shelter. Так, давайте-ка, ні. Не таким чином будем. Що там на землі? Вось гэта ўсё у вазочак. Так, тое, што ўсё на нас, гэта таксама ў вазочак. Ён такі, блин, падаецца, мы ўжо яго ратавалі. Нешта ён падобны. Давайте прям ўсё ў вазочак згрузім. Таму што можна. Астатніе ўжо, ладно, халера з ім. У списе 2 Alien Isolation. Окей. Я выпраўлю, але давайте нагадайце мне пра гэта заўтра, хутчэй за ўсё, калі я не забуду пасля стрыма адразу паколупаць. Так, усё. Убираемся отсюда. Тут темень, блин, я боюсь разбиться. Так, а доставка туды. Добро. І гаральнай сети няма. Я поставил тут зараз притулок, бы и пошли. Больше задница. Ладно, пошли вось туды, наверх, карацей. Я оттуль прийшов, так і вернуся. 2 доса так само. Я не ведаю, як ви це робите. Може не будемо його пакуль адносіць, калі йому настолькі падабаецца вандраваць? Я думаю, ён гэта самы вандроўнік, які адвандраваў сваё, жадае адпачыць. А мы ратавалі кагосьці, так? То есть літаральна так жа. 10 чалавек быў. Мы яго знайшлі і прынеслі назад. Так, браматрус. Трымаемся. Трымаемся. Галоўна, каб нас камень зараз які-небудзь не збіў з гары. Так, ось, бачите, покатилися. Так. Ну, падаецца, сышло. Но гэта 5 была, добра, што не больш. У нас воды хоць трошки ёсць? Ёсць, нормально. Поп'ем зараз. Ні халер не бачна. Адрадек. Ратуй.
Можем у Мексику аднесці. Мне падаецца, калі Магеллан такі, не, грузы мы за цябе насіць не будзем, колькі я ведаю. Вось жа халера. Так, тут зараз не разбіцца бы. Толькі дзякуючы гэтаму самому адрадэку я зараз увогуле арыентуюся. Калі б не адрадек. Падаецца, той груз занадта далёка на ту баку. Так, ён там яшчэ далей. Блин, ладно, заб'ем. Не бяром. А дзе? Вось там. Я мог напісаць сабе велічэзны мухамор і схавацца пад ім. Я бы задзяўбаўся пісаць яго. О, адсюль... Дарога нейкая бачная. Так, масток. Да гарячай крыніцы. Так я ж не магу паблізу тут будаваць. А бліжэйшая гарячая крыніца з іншага боку гары нахрен. Это яшчэ прыгода. Спускаемся по краху. І одну ночі у Kingdom Come Deliverance 2 у хардмоді пройшла не у той бок і заблукала. А там же мапи ні халери нема, так? Блин, мне хочется погулять за гэтага у Kingdom Come Deliverance. Трымайся, Сэм. Человека не разбей. Контейнер человека не разбей. Скелет называется. А, мапа ён на тебе на нее нема. Ну, на гэта яшчэ нормально. Это ўжо штосьці. До речі, може тут у нас недалеко грибочек есть, правильно? Давайте допоможем грибочку. Я думаю, мы готовые. Он здесь тут был. Мужик, ты там, конечно, полностью отключишься, і тебе допомога потрібна, медична, хутка. Але, грибочок. Вибач, мужик. Пріоритети. Ну? А чому я не можу? Мне мужик не дозволяє? Так, мужик. Ты нешта поблытаў. Пачувай пакуль у снягу. А чаму?
Отчепить груз. А чему нельга-то? Что за... Ну, еще раз. Не. Да нельга. Ладно. Як скажешь, гульник. Я не упомню, что доклад не дозволяет нам гэтага рабіць, музычка альбо што. Альбо наявнасць мужика, можа, саромеемся, сапраўды. А уявіце сабе, мы зараз прыносім яго, а гэта не той мужик. Типу, мы прыносім гэтага чалавека, ён такі, гэта не мой тата. На дизмантл отправляется 1000, дякую велике. А, гэта гэты, які ў каля Даузер быў. Ён у лагеры бандытаў, памятаеце, быў, мы яго ратавалі. І ён Даузер дапамагаў. Потым ён зноў кудысьці адправіўся і, карцей, адбіты чал. Зараз лайк мне яшчэ паставіць. Мудак. Тысяча яшчэ на вінблом адпраўляецца. Дзякую вялікі. Задзяўбаліся насіць гэтага мужика. Яму просто падабаецца катацца на наших закорках. Есть новая сувязь. Новые панчатки для караскання. Можна, дзякуючы ім, забіраць яшчэ паблізу грузы. Можна выкарыстоўваць нават, калі мы едзем на машыне. Яны эфектыўны супраць мехаў. А я не разумею, яны больш эфектыўныя, яны прям супер эфектыўны супраць мехаў. А я магу хутка вырубаць імі? Ну, скрытна. Гэта дзве зорачкі, разумееце, мы прывезлі супер нейкі каштоўны груз ім, які вельмі небяспечны, і выратавалі яго бацьку. Мы герой сям'і павінны былі быць. Адразу 5 зорак я паставіў. А яны такія, ну вось табе 2 максімум. І то не поўныя. People have given him a nickname, the Adventurer. He takes it a bit too far sometimes, but it's not like he would stop if I asked him to. Anyway, as my way of saying thanks for tracking him down, I've shared a schematic for climbing power gloves with you. They can help you climb steep slopes and grab cargo more easily, but don't take my word for it. Try them on for size and you'll see.
Yeah, he disappears without warning and comes back with just as little fanfare. And there are times like this where he doesn't come back at all. That's why I have to impose on people like you to go and rescue him. Это уже не перший раз, скорее. Що у нього нотатки такі? That's supposed to make it okay somehow. They strengthen and enhance all movements you perform with your arms when worn. They make climbing steep hills less taxing. Even the simple act of picking up cargo is faster and smoother. You can also use them to draw cargo towards you from a short distance away, so you can grab it. They help you punch harder as well and keep your balance more easily. My father told me that he came up with the whole concept with the help of some people he met on one of his journeys. Said it was based on some stranded cargo or something, I think. I'm afraid I don't know much more than that, but I do know my father absolutely swears by them. Добре. Гэта вось пачатачкі, якія працягваюць. Good luck and safe travels. Слухай, а ці магчыма выключыць увесь сюжэт і толькі кур'ерам працаваць? Не, не думаю. Па сутнасці, адзінае, што можна зрабіць, гэта прайсці ўсю гульню і потым проста ў адчыненым сусвеце хадзіць. Наступны раз ён паляціць з гары, вельмі верагодна. Так, я прапаную частку, ну весь гэты груз, гэта па сутнасці груз у той цэнтр, з якога я сюды прыпёрся. Так што, думаю, я проста аддам яго. Давайте пачатачкі гэтыя возьмем сабе, чаму бы не, правильно? Зробім. Пачатачкі ёсць. Апранем, а тыя наадварот перапрацуем. Баявыя. Я бы яшчэ, можа быць, забраў адсюль матэрыялы, забраў бы ўсе хіральныя крышталікі, якія ў іх ёсць. А, ўсяго 200, ё-моё. Нічога няма тут у хаце. Усё тата вынес. Ну что, Магеллан? Давай, садися. Мне выдаецца, Магеллан садится літаральна на наш грыбочак. Як бы гэта не гучало. Я правильно зразумеў, так? Так, і ён сеў на наш грыбочак. Халера. О, вы паглядзіце, на усе яблыкі нават перагнала ўжо. Усё лепей і лепей атрымліваецца ў яе. Это то, што ўначы, тыпу, ходзіць Хартман?
Нікі Гук. Божукна. Придурок. Знову сон нейкий, може. Hey, Sam. Long time no see. М? It's me, your old pal, Deadman. Що за холера? Deadman. Sorry if I gave you a scare. While Hartman is off conducting his near-death excursions, I am borrowing his body. Воу. My soul is normally confined to the beach, but for 3 minutes, I get to be here. How's that possible? Because he has my heart. You're telling me that's... My parting gift to Hartman, yes. Per his request, I bequeathed it before departing on my one-way trip to the beach. He put so much stress on his own that it had grown quite weak. If and when it failed, mine was meant to serve as insurance. But as you can see, he appears to have become rather attached to my heart. His finger never far from the proverbial on switch, which is why I've been able to assume control of his body. Come here. It's good to see you, Sam. I told you in Mexico that someone had falsified BB-28's records. But in truth, it was yours truly. My intention was to leave no trace of a second BB-28 or of Lou. I wanted you to be free to live your lives, unburdened by the past. But then, well, everything changed, didn't it? You lost Lou and needed answers to make sense of it all. So, I decided to access the network servers from within the beach. Security isn't as strict over there as it is here, you see. So that was you? That's right. I am the one who dug up the information about Lou's past. Your very own Hartman was me all along. Administering shock. Stand clear. Sam. What's going on? Давайте припунем. Давайте на момент. Дедмен
Дэдман, давай, можа, для тых, хто не ведае ўвогуле нашага сябра Дэдмана з першай частцы, трэба дабрацца. Трэба дабрацца, нагнаць яшчэ тое, што адбываецца, таму што, па сутнасці, нам хутчэй за ўсё будзе канец катсцэны і не тое, каб шмат распавядаць уж далей. Трэба нагнаць. Дэдман, персанаж з першай частцы, гэта наш сябар, які з'яўляецца не зусім жывым чалавекам. Ён, па сутнасці, быў створаны штучна з розных частак. Ён, па сутнасці, монстр пачвара Франкенштейна. Вось, і ён загінуў у пачатку гэтай частцы. Па сутнасці, гульня пачынаецца з таго, што мы яго ідзем наведаць, дапамагчы яму. Але як вызначылася, ён ужо мёртвы. І ён пакінуў нам паведамленне, што Лу, наша дачка прыёмная, можна сказаць, яна тыпу асабістая, таму што ніхто не ведае, як бы так вам патлумачыць гэта. Карацей, Лу быццам бы выпадае з запісаў, што яна насамрэч па-за межамі папярэдняй BB-28 яна была па тыпу утилізіравана, і замест яе паставілі Лу. Вось, хтосьці змяніў запісы і паставіў Лу. У выніку, як бы па запісах усіх, Лу і няма. Але як бы з гэтага пачынаецца гісторыя. А потым Лу забіваюць. І пачынаецца гісторыя, як бы накіроўваецца зусім іншым напрамку. Потым мы яшчэ раскрываем інфармацыю, што пра запісы, якія нехта зліў нам запісы вельмі важныя, прыйшлі на email Хартмана, напрыклад. Па тыпу, камусьці прыйшло ад email Хартмана паведамленне, і ніхто не мог зразумець, Хартман сам не адсылаў яго. Вельмі здзівіўся, што так адбылося. Зараз мы, як вызначылася, Дэдман, насамрэч, знаходзіцца на беразе, ён хоць і помер, але ён знаходзіцца на сваім беразе, які ён сабе знайшоў. Ён быў вельмі шчаслівы, што ён можа памерці як звычайны чалавек. Ён застаўся на гэтым беразе. І яны перад смерцю, як бы Дэдмана, яны дамовіліся з Хартманам, то вось гэты чал, які перад намі зараз якраз такі у сваім розуме. І гэты два персанажы дамовіліся паміж сабой, што Дэдман аддасць сваё сэрца Хартману як дадатковую страхоўку, па тыпу, каб упэўніцца, што Хартман за яго спецыфікі, з-за таго, што ён памірае кожныя 21 хвіліну, яго сэрца спыняецца, ён да сабе дае 3 хвіліны на тое, каб падарожнічаць па беразе, а ў яго шмат там часу. І потым яго аўтаматычная сістэма вяртае яго, ажыўляе яго сэрца па новай. Вось. Пры гэтым, каб, з таго, што сэрца яго пакрыху стамляецца, яны дамовіліся, што Хартман забярэ сэрца Дэдмана і будзе трымаць сабою. То бок гэты вазочак, які ён з ім цягаецца паўсюль, гэты вазочак насамрэч трымае сэрца Дэдмана, і гэта яго страхоўка. Але Дэдман знайшоў шлях, каб завалодаць целам Хартмана ў рэальным сусвеце, пакуль Хартману адключыцца і знаходзіцца сам на беразе. Па сутнасці, у гэтыя 3 хвіліны пакуль Хартмана няма. І так кожны раз ён атрымлівае сабе 3 хвіліны, каб паўзаемадзейнічаць. Ён нават і з твару неяк робіцца падобна. Там рэальна ў яго лінія Дэдмана зверху на ілбе намалявана. То бок, гэта мадыфікаваны твар. Хутчэй проста, каб нам для гульцоў было зручна разумець, у які момант мы з кім размаўляем. Вось, вітаю, Вячеславіч. У выніку у нас атрымліваецца парны персанаж Дэдман-Хартман. Дэдман усё яшчэ нам дапамагае. І, як сказаў Дэдман, запісы, якія Лу тыпу былі пацёрты і замененыя, насамрэч не. Нічога не было ні заменена, ні пацёрта. Гэта ён зрабіў. Каб даць Сэму магчымасць проста жыць далей. Каб ён не клапаціўся наконт таго, што Лу іх знайдуць. Насамрэч вызначылася, што не. Гэта праблема. Лу насамрэч увесь гэты час гэта была Лу, і ніхто не утилізіраваў яе. Вось, гэта адна і тая ж Лу. Так што тут няма ніякага невядомага дзіцёнка. Вось, Дэдман гэта зрабіў спецыяльна для нас як падарунак. І гэта значыць, што гэта глобальна не тое, каб шмат чаго мяняе, але гэта яшчэ больш замацоўвае маю тэорыю, што Лу гэта дачка Сэма, нават не Сэма, можа быць, гэта Нілваны гэтага чэла. Вось, і яны звязаны.
Ось, ну ладно, глядім далей. Where are we? Sam. Poor Hartman here is understandably confused. If you give us a moment alone, I'll explain things to him. Okay. Ляльки. Епізод 9. Well, I've apprised Hartman of the situation. It's not unlike my own experience. A soul finds itself in a puppet and then acts as a puppeteer. One's ka can reside in any vessel to which one has a strong attachment. Human ha or inanimate object. It makes no difference. Чаму саме такі пальцы чорныя? Гэта абмаражэнне? It's Charlie. We've received an emergency distress call from the Eastern Environmental Observatory. I urge you to access the Adventurer's delivery terminal and pick up this main order immediately. На сэрцы было напісана Hartman is dead, як быццам за гэтым шматкроп'ем хаваецца Мэн. Такое магчыма. Ось, альбо гэта падказка на штосьці яшчэ. Можа быць, яшчэ што-небудзь. It goes without saying, but I was not born into this world with this doll as my ha. Would you like to hear how I came to be in this condition? Давай раскажы, як ты трапіў. Гэта Долман, гэта па сутнасці лялька пад кантролем душы чалавека. І калі Дэдман працуе па такому ж прынцыпу, то ўсё плюс-мінус сыходзіцца. Па сутнасці душа, якую называюць К, знаходзіць сабе пустой нежывы аб'ект. Это можа быць чалавека, целам чалавека таксама. То бок, і вось гэтае цела, у якім яно знаходзіцца, гэта Х. У выпадку Долмана гэта лялька. Ось, няхай ён расказвае сваю гісторыю. My darling wife was working as a nurse in an isolation ward. A luckless place which one day found itself in the path of a tar tsunami, a freak occurrence triggered by an ill-timed gatequake. Not a single person survived. No patients, no doctors, no wife. We just have to be careful. Hold on. Access to the site had been restricted, but we weren't about to let that stop us. It was my daughter's idea. She was desperate to see her mother again. Be careful. Take off your hood. Okay, hold my hand. Mommy? It's me, honey. It's me. In the end, it wasn't even her daughter that she remembered.
before we knew it, we were swallowed by the tar, battered against the rocks, and eventually coughed back up into this world. Wait! Don't go! Down here, please! Hello, little one. You cold? Let me guess. The car of that poor girl over there? Oh, my daughter's car is long gone. I'm afraid it's just me now. She died, but for whatever reason, her soul was unable to move on because it ended up here in her doll, stuck somehow. My baby girl would have been left here all on her own. So I liberated her, forced her car out with one solid push. And she was free at last. Free to leave this world and go to where the dead belong. Just as I would have done, had I not gotten stuck myself. I see. That's quite a story. Believe it or not, I've been looking all over for you, Mr. Spirit Medium. As you can see, I'm of no use to anyone. I can't go anywhere. I'll be stuck here for the rest of eternity, and that's that. Wanna come work for me instead? Yoha's no good to you now. Huh. Didn't last long out of the tar. Poor old thing turned into a bog body. Я вибачаюся, скріншотик. Time at all. You think you could bury them for me? И коротко бог-баддис, что такое? Угу. Добра, вельмі файна захаванае цела. They call me fragile. What do they call you? The Talon Man, maybe? No. Dolman suits you better. If Fragile hadn't come looking for me, I'd almost certainly still be lying in that dreadful tar bog. But your soul's trapped in that doll forever? Perhaps. But if I could break free from this thing, maybe then I can be reunited with my daughter. When that happy day might come, I cannot say. Угу. Зараз тлумачэнне для тых, каму складана сачыць за катсцэнай. Долман насамрэч, Долман са сваёй дачкою, і гэта была ідэя дачкі, яна настойвала на гэтым, каб яны прыйшлі і наведалі месца смерці яе іх маці, сваёй маці дачка жадала пабачыць. Вось, яны разам адправіліся туды у ізаляцыйны цэнтр нейкі. Ось, які потым быў знішчаны хваляй, смалавой хваляй, цунамі нават, як яны сказалі, жорстка ўвогуле. І як яны даведаліся, то і маці не пазнала ні дачку, ні яго, нікога. І ў выніку ўсё роўна атака біці адбылася, як вы бачылі, яны ўжо потым выплылі, іх целы, ўсё, што засталося ад іх, целы выплылі захаваліся смалою, і засталіся, і дачка памёрла, і ён як бы памёр. Адзінае, што каб выратаваць дачку, дачка у дачцы у ляльцы засталася яе душа, яе К яе засталася ў ляльцы,
каб выратаваць сваю дачку, ён выпхнуў яе з ляльцы, але апынуўся сам у пастцы гэтай лялькі, і ў выніку яго душа ўсё яшчэ ў гэтым сусвеце, і калісьці ён спадзяецца, што яму атрымаецца адчапіцца ад гэтага сусвета і адправіцца за сваёй дачкою. Шчыра кажучы, мне не спадабалася гісторыя Долмана, тыпу, дачка, я разумею, што гэта было ўсё поўная дупа, мы хутчэй за ўсё загінем, але так, давай пойдзем і палезем у пашчу смока. Ну, як бы не заўсёды людзі робяць адэкватныя рашэнні, калі гэта датычыцца, ну, па тыпу блізкіх. Так што я не думаю, што гэта прям такое вось нешта надзвычайнае. Ён вельмі хацеў, я думаю, скажем так, разумеючы ўсе рызыкі, дачка магла не разумець рызыку, магла верыць у тое, што ўсё будзе добра, а ён спадзяваўся, што можа атрымаецца, калі не атрымаецца, то і халера з ім. Таму што ён, як вы заўважылі, яго імкненне зараз не тое, каб выжыць і каб там пра бяспеку сваю думаць. Не, ён абсалютна спакойна ўспрымае тое, што ну, жонка мёртвая, дачка мёртвая, я жадаю таксама за імі пайсці. Ён бачыць гэта іншы сусвет, як ну, тыпу, інстынкт самазахавання ўжо ні пра які гаворкі няма. Але ён бацька ж павінен разумець узровень адказнасці. Ён не так ужо ўспрымае сусвет. Я думаю, пасля смерці таму дачка у дачцы і атрымалася пераканаць яго, таму што ён, у прынцыпе, ён шукае смерці, скажем так, на мой погляд. Таму ён такі рашэнні прымае, і ідэя дачкі для яго не такая вар'яцкая, як можа падавацца. Касцюмчыкі розных колераў. У нас тут новых колераў таксама не дадалося, ўсё як было. Так, Долман, яшчэ што-небудзь? Каментарый пра Хартмана? What any father would do. I pushed my daughter's car out of this doll, and she was free at last, free to leave this world and go to where the dead belong. Thank you for listening to my story, Sam. But enough about me. It's time I let you focus on your job. Яшчэ давай. As I mentioned before, I lost my wife to a tar tsunami. And after she died, she turned into a gazer. My daughter was unable to accept her mother's passing. She pleaded with me to see her again. As a medium, I thought it was within my power to grant her wish. So I gave in and took her to the hospital where her mother had died. It was the worst mistake I've ever made. Ўсё ж такі ён трошкі, ну я думаю, ўсё роўна, я разумею зараз трошкі іншая матывацыя ў яго. Ён думаў, што ён круты медыум і зможа, ну, даць магчымасць паразмаўляць маці і дачцэ. I thought it was the right thing to do, taking my daughter to be reunited with her mother. And when we arrived, we played her favorite song, hoping for a reaction. But it was too late. She had no memories of our time together as a family. She was no different from any other gazer. To be honest, I already knew that deep down. Ну, яго паслухаць, ён як бы разумеў усе рызыкі. Ён разумеў, што адбываецца. Гэта не па тыпу, ён лічыць гэта памылкай, але ў той жа момант я разумею, што ён хутчэй за ўсё думаў, што абыдзецца. Ну, ўсё будзе ў парадку. Таму што ён ўсё ж такі медавым вось гэтай усе справы. My daughter's heart was swallowed up by the tar soon after, as was mine. And eventually, my car became stuck inside my daughter's doll. A prison very much of my own making. I couldn't tell you how long I lay there, until finally, someone came. Fragile. Looking for fellow doomed sufferers to recruit to her cause. I wouldn't be here if it weren't for her. О, у Долмана ўсё яшчэ фраза ёсць. I dare say tomorrow may have mastered her unique abilities.
She can complete the apple aging exercise flawlessly and with remarkable consistency. It's been a boon for her confidence, and I am ever so happy for her, as I'm sure you are as well. Sam, been a while since you had a proper shower, wouldn't you say? Блін, за все уже душ мене гонить. No matter what misfortune may befall him, that adventurer is going to keep exploring the continent. I just know it. Is it the primal calling that compels him to make these journeys? Or perhaps he's become addicted to the thrills that come with experiencing the unknown. Regardless of his motivation, when I see how distressed his son is, I want to do what I can to get him home safe. Ладно, Долман. Гонить у душ нас знову. Bye, Sam. Я боюсь, что у Сэма зараз обмороженные пальцы. Просто там на ногах так само чорные плямы. Альбо гэта, типу, душам усё здымаецца, і абмаражэнне, і ўсё. Так, так. Гэта абмаражэнні былі. Жорстка. Looking clean as a whistle. Ну добра. Глядзіце, якая справа. Ужо час ісці працаваць. Я вас далей буду перадаваць. Мы па сюжэце. Давайте, можа, просто выйдзем на паверхню, можа, яшчэ якая катсцэна будзе. Паглядзім. Калі не будзе, то мы просто спынімся на гэтым, і я пайду працаваць, буду перадаваць вас далей. Падаецца, катсцэны не было. Не будзе ніякай. Шкада. Ну ладно, давайте пачнём тады на выхадзе. Во. Было б цудоўна, калі б мы днём там вошкаліся, а не ў гэтай лукце. А ты не жадаеш просто прысесці, не? Сам. Так, обойдем. Ось, цудоўна. На гэтым я буду скончваць. Я жадаю вам добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Заўтра мы будзем гуляць у Dreamfall The Longest Journey. Я, можа быць, зараз, калі не забуду, яшчэ падпраўлю нас у галасаванні дуплікаты. Вось, і заўтра будзем яшчэ вырашаць, што пераможа на пятніцу. І будзем працягваць далей. Больш нічога не абмарозілася? Не, ўсё ў парадку. Я праверыў. Добренька, глядзім. Есть у нас хто? Усе на месцы зараз гуляе у Autocrazis. Я не ўпэўнены, што гэта такое. Гэта нейкі хорар, я так разумею, псіхалагічны. Буду перадаваць вас да яго. А сам пайду пабягу нават працаваць, а то апошнім часам нешта ўсё затрымліваюсь на стримах. Усё больш і больш затрымліваюсь, усё горш і горш. Ладненька, да пабачэння. Бывайце.